Што там з мышамі? Як у вас з мышамі? Было А пытанне. ўжо гэта не паўтараецца. В Амстердаме шмат мышэй, але гэта нармальна. Это наши Ты вроцлаўскіх пацукоў не бачыў. А у мяне ў Бешчыку цяпер на одну мыш менш, таму што моя кошка на 15-м годзе свайго жыцця злавіла другую ў жыцці мыш. Але ж яны іх не ядуць, правда? Яны іх просто забіваюць, тыпу, і вось. Слухай, вось у мяне ж котка яна домашняя, хатняя, прабачце, а я ў вёсцы жыў. Я памятаю, як у дзяцінстве нашыя каты, якія на вуліцы жылі, яны забівалі мышэй і з'ядалі іх. Я гэта памятаю. Бо там опцый не шмат, там кітакета, ці як там называецца, не насыпецца. А моя ж хатняя, яна просто забівае, граецца з ёю, таскае па ўсёй хаце, па ўсіх ложках, паўсюль, і потым просто кідае, тыпу, ўсё, хазяін, забірай, выкідвай, яна мне больш не патрэбная, пайду кітикеты хаваць. Але класна, што яна ў 15 год можа так. Гэта колькі яшчэ ў ёй гарэзлівасці і энергіі, спрыту. О, прыйшла да мяне, села тут. Ладно. Коткі гэта добра. Паставьте лайк, падабайку, не ведаю, напишите каментар, у каго ёсць коткі. Так, падымаем прагляд як можам. Это байт на каменты. Звычайна цікаўнасць выклікаюць і падабайкі большую колькасць каты, дзеці і розныя гадаванцы. Вось пабачым, што лепей спрацуе секс ці котка. Так. Галоўна не сумяшчаць. Як справы у вас, даражэнькія мае? Не бачыліся з вами, я не памятаю колькі, але нейкі час не бачылі. А вы нічога не заўважылі? О, пачынаецца, вось, напэўна, новая нейкая стрыжка, зараз пачнецца, карацей. Я сёння вось такія там штосьці выкарыстала. Не, я таксама нічога не заўважу. Я ўпершыню за 28-29 выпускаў прыйшла ненамаляваная зусім. Ну, я хацеў пра гэта сказаць, але думаю, гэта неяк некультурна казаць, то, напэўна. Эмілія, што з табой? Ты захварэла? Не, я не гэта хацеў сказаць. Што здарылася? Ўсё добра? Я заўважыў, што ты не нафарбаваны, але... А я такі, можа, Драздовіч зверху пра яго не размаўлялі, ты нібыта размаўлялі. Я не заўважыў. Вось так. Напішыце ў каментарах, ці заўважылі вы. Не пішыце. Пра ўсё, напішыце пра ўсё ў каментарах. І тады я буду, і калі ніхто не заўважыў, то я буду ашчаджаць прыкладна 5 хвілін свайго часу перад запісамі падкастаў наступных. Але таксама экалогія, грошы. Эмілія, там просто столькі бенефітаў. А чаму ты сёння прыйшла не нафарбаваная, як выявілася, высветлілася? Я не мела часу. Я подумала, что за 29 выпускаў, напэўна, мы ўжо ў добрых стасунках, і мяне будуць любіць і прымаць любой. А калі раптам не, ну то што, прыйдзецца... Наогул дзіўна, мы ж аўдыё-падкаст, такая розніца, там, нафарбаваны, нефарбаваны. Я наогул вось цяпер сяжу нават без трусоў, і нікога ж гэта не хвалюю. Падымаем прагляды, як можам. І я яшчэ падумала, а чаму я павінна 5 хвілін свайго часу траціць на нейкія дадатковыя такія рэчы, ну, не абавязковыя. А вы не, а вы ў чым прыйшлі, альбо прыйшоў Лёша без трусоў, і ўсё добра, і нікому гэта не замінае. Всё так. Апроч коткі. Ой, блин, ну я жартую про трусы, не думайте, что у меня котка сидит, ну, все доброе, сидите у меня, греется. Трусы там есть, все нормально. Капец. Ну так, добра, Эмілія, мы тебе любим любой, ты ведаеш, таму вельмі добра, што ты не траціш дадатковы час. І дбаю про экалогію. Дбаеш про экалогію. Па-за гэтым, як ты пажываеш? Што цікавага было? Ой, з цікавага, больш карыснага і практычнага. Я б, напэўна, ўсіх запрасіла на адкрыццё сезона моўных курсаў, курсы беларускай мовы ва Вроцлаве. Мы яго распачынаем 11 верасня і, дарэчы, Яўгенія, ты маеш час набыць квіточкі і даляцець да нас. Гэта будзе 11 верасня таксама ў палацы, недалёка ад Уроцлава. То бок, як быццам бы пакуль муры усіх палацаў, замкаў, ніжняй Сілезіі не пачуюць беларускую мову, мы не супакоімся. Таму што закрыццё сезона таксама было ў замку. Не, там цікава, што гэта не проста палац, гэта яшчэ, так разумею, касцёл сумяшчоны з палацам, штосьці такога кшталту. І ў гэтым касцёле чалавек, які святар, і ён беларус. Адзіны ва ўсёй гэтай вёсцы. Больш за то ён наш знаёмы. Вось. Так.
Таму класна, дзякуючы беларусам і добрым такім знаёмствам можна рабіць файныя рэчы, і, канешне, палац файны, і там, я думаю, мы добра правядзем час, там класная грыль-зона, і будзе вогнішча, і спевы пад гітару, і абавязкова будзе моўная частка, дзе мы будзем вучыць беларускую мову, гэта будзе непасрэдна ў пакоях палаца. Вось, таму, канешне, мяне гэта вельмі натхняе, што можна будзе яшчэ захапіць гэты кавалачак лета ў верасні. Так што, Евгений, падумай. А я асабліва раю прыехаць, ведаеце каму, нашаму падпісанту, які ў каментарах напісаў, што бачыў нас і на Тутацы, і на гэтым, і на Летуцені, і баяўся падысці. Ось, прыязджай. Там дакладна, і падыходзь. А, і ўвогуле, так, усе нашы падпісанты, усіх можна запрасіць. Так дзіўна было, напісаў, што ён мяне ў слэме пазнаў. Я нешта засароміўся. Можа быць, ты моцна штурхаўся? Ну. Можа, наадварот, это той самы хлопец, якімі па галаве натаўкаў у слэме, я не памятаю. А я вам распавядала гісторыю, што мне аднойчы сказалі ў слэме? Што? Не распавядала. У самы свой першы слэм, шмат гадоў таму, здаецца, гэта было нават на Вольскім, у Гародні. І так, для мяне гэта было ўпершыню. Я, напэўна, я тады займалася адзінаборствамі, напэўна, я вельмі моцна штурхалася. І нейкі хлопец мне сказаў: «Девушка, это не драка». Не, вы не думаеце, я нікога там не біла, канешне, але я мела вельмі шмат запалу. Ён хваляваўся трошкі. Ну, мы памятаем з мінулага выпуску твой спіч пра бокс, цалкам гэта не здзіўляе. Ну, я накідвала, да рэчы. Што Эмілія удзельнічае ў слэмах. Да рэчы, даволі шмат дзяўчатаў у слэмах удзельнічае, не? Мне страшна, калі дзяўчаты ў слэмах. Я проста памятаю гэтай бойкі. Як я пажываю? У мяне ўсё добра, плюс-мінус. Я вырашыў завесці Інстаграм нарэшце. Мне крышачку зацюкала, што ўсе пытаюцца ў Інстаграме, дзе там цябе пазначыць. І падумаў, і навошта аўдыторыю губляць? Таму цяпер у мяне ёсць Інстаграм афіцыйны, спасылачка будзе дзесьці ў апісанні, можете падпісвацца. Я там не шмат допісаў раблю, у асноўным пра здымкі, пра нейкія жыццёвыя падзеі. Вось распавядаў там, як у Амерыку з'ездзіў, для тых, хто хоча больш даведацца, чым у мінулым выпуску было. Што яшчэ? Яшчэ ў Сецівіра некалькі новых трэкаў выйшла, класных, фальклорных і на беларускую паэзію. Дабстэп, паслухайце абавязкова. Это малайчына. З мінулага выпуску мы памятаем, што мы, каб яны не з'явіліся да 29-30 жніўня, мы б табе вспомнілі, што абяцаў у жніўні. Раз на месяц. Так? Так, а можна... А тут нават дзве. Ну, што 2, то бок праз 2 месяцы можна... Глядзі, а выспацца можна адзін дзень, а потым не спаць? Ну не, так і тут. Трымай табе. Ну, яшчэ 2 рыхтуюцца, там усё нармальна будзе. Ось, таму слухайце Сецівіра, класны дабстэп, такі жаласлівы дзявочы, ну, ў сэнсе дзявочы вакал, але суперскі. Пра цяжкі беларускі лёс. Выкрыціўся, добра. Жаласлівы дзявочы, так. Ну, народныя спевы. Не сексісткі выпадковы. Жаня пільнуе ўсе такія выпадкі. А яшчэ, Евген, ты мне пытаўся да запісу, што такое МРГ і ПГ. Ну, што? Зараз табе сорамна будзе. Ёсць 2 выдатных падкасты, якія выходзяць дагэтуль і якія заўсёды нам перадаюць прывітанні. Я хацеў перадаць прывітанне ім. Мой родны гук, падкаст ад Вальса і ад спадара Егора пра гучку. Іх выйшаў новы выпуск. Вітаначкі, хлопцы, дзякуй вам вялікі. Чакаем Валадара Пярсцёнку, ведаем, хутка будзе 3-я частка. І дзякуй за Марці непаўторнага. І ПГ гэта першы гікаўскі. Рабят таксама выходзяць. У рабят стары састаў, нават не стары, у іх цалкам здаравенны састаў. Павярнуўся спадар Віталь. Цяпер спадар Віталь, спадар Алесь і Вожык разам запісваюцца. Таксама, калі не слухалі, паслухайце да падкаст пра гікаўскія навіны. Навіны гульняў, пра штучны інтэлект, таксама распавядаючыся. Вось. Ну, я, дарэчы, паглядзеў Марці непаўторна ў гучцы. І я хочу выказаць маё... Так, ну, такі фільм цікавы, так. Але я хочу выразіць сваё захапленне рабятам, якія яго агучвалі, бо гэта супер складана. Не ведаць, вы глядзелі яго, ці ў гучцы, ці без. Але там проста мільён людзей у адзін і той жа момант размаўляе, і ён такі вельмі інтэнсіўны, насычаны фільм.
і я прям вау. Ну, то это столькі працы, это вельмі шмат працы. Кулуарная гісторыя, я падаваўся на кастынг на гучку гэтага кіна. Першы раз у жыцці з падачы Ягора. Ягор прапанаваў падайся. Я кажу, куды я, дзе я гучка? У выніку я падаўся, у выніку я, канешне, не прайшоў, але Ягору вялікі дзякуй за тое, што ён супер шчыльны фідбэк пакінуў, супер карысны. Таму падавайцеся таксама на гучкі, калі бачыце аб'явы, мой родны гук у сябе ў тэлеграме. Каб не прайсці і расстроіцца. Нема чаго расстраивацца. Ягор наполовину пусты. Вельмі класныя фідбэкі яны даюць, суперскія. Яны адслухваюць, яны записываюць потым галасавыя паведамленні. Ну, класна. Раю. Цікава. Дарэчы, наконт... Так, Эмілія, кажы. Наконт Інстаграма, я просто вспоминаю наш першы, або там другі выпуск, штосьці сапраўды, што было на пачатку, нашу размову. Як вы там накідвалі мне за Інстаграм, за яго вядзенне, і колькі там было усяго ў мой бок, я адбівалася як магла. І вось 29-й выпуск, і, калі ласка, мы размаўляем пра Інстаграм, Лёша завёў асабісты аккаунт там, Жэня, я бачу, там таксама часценька бывае. Павярнуўся і... Я нічога не пішу, але я гляжу, так. Калі гэта мой кепскі ўплыў, прабачце, я адчуваю сваю адказнасць. Але спадзяюся, пойдзе на карысць. Наадварот, добры. Такіх добрых хлопцаў цяпер-то можна знайсці, ну. Паставце падабайку гэтаму выпуску за тое, што Эмілька зрабіла з нас тое, што зрабіла. Не, я думаю, мне зараз яшчэ накідаюць за каўнер і туды ў шэраг з адсутнасцю макіяжа. Вось, але, дарэчы, што класна ў Інстаграме, і так у нас ёсць аккаунт «Каласы пад серпом шаі», класна, што цяпер мы бачым, хто нас слухае, бо, напэўна, ўсё ж такі большасць людзей, гэта падпісантаў, гэта тыя, хто нас глядзіць, слухае, і проста прыемна хаця б уяўляць, хто гэта. І нам туды ж ад слухача альбо слухачкі, дарэчы, не ведаю, прыйшло, вось я зачытаю, гэта беларускія выразы, якія натхняюць не здавацца. Паколькі нам гэта прыйшло ў аккаунт, я зачытаю, бо думаю, што будзе да месца. А калі што якое, дык і што тут такое? Гэта беларускія выразы, якія натхняюць. Так гаворыцца ў выпадку, калі няма прычын непакоіцца, часцяком так жартаўліва адказваюць на нейкія папрокі. Абы умеў танчыць, а гараваць гора навучыць. Тут, думаю, зразумела, пра што. Багаты дзівіцца, чым бедны жывіцца. Выраз ужываецца часцей жартаўліва, як станоўчая ацэнка жыццёвасці небагатага чалавека. Блін, не блін, пуза не расколе. Што гэта? Блін, пуза не расколе? Это складанае нешта. Гэта запрашэнне з'есці што-небудзь смачнае. Ага, окей. Ці там даесці, напрыклад. Госцю двойчы рады, калі ён прыязджае і калі ён ад'язджае. Такая жартаўлівая ацэнка гасціннасці. Я пакінуў толькі апошнюю частку. Мы ведаем. Я памятаю, ты мне сказаў, толькі калі будзе на вуліцы град памерам з не ведаю што. Нічога не змянілася. Толькі тады ты можаш на каленях да мяне прыпаўсці, я тебе, можа, пушчу. І памятаеш, Жэня, а я тебе сказала, Жэня, прыязджай да нас, я буду спаць на падлозе, ты можаш спаць на падлозе. Контраст. Але класна, што мы розныя. Наш сусед, напрыклад, вось мы 3 месяцы, здаецца, жывем у новым доме, і сусед насупраць, гледзячы, колькі гасцей да нас прыязджае, а гэта літаральна плынь проста не сканчаецца, сказаў, што ў нас як гатэль. Ну, мяне гэта павесяліла, але ён, канешне, па-добраму сказаў, ён вельмі радуецца. Ён кажа, што можа быць удзячным і удзячны цяперашняй сітуацыі ў Беларусі уладам па адной прычыне, што столькі класных беларусаў выехала ў Польшчу, і у яго ёсць магчымасць нас спазнаваць, бо ён тут часценька ў нас тусуецца і бачыць, якія госці ў нас, і заўсёды з такім потым захапленнем кожнага памятае і кожнага ўспамінае, асабліва Андрэя Хадановіча. Вось. Так што гэта пра гасцей. Дай Божа нашаму цяляці ваўка спаймаці. Гаворыцца часам жартаўліва ці з недаверам, як пажаданне поспеху ў якой-небудзь справе. На тым свеце не дадуць. Ну, гэта не ў гэтым сэнсе.
Конечно. Я не ведаю, пра што вы падумалі. Ужываецца жартаўлівым адценнем пры запрашэнні выпіць ці дапіць, даесці што-небудзь. Панадзіўся. Гэта я буду себе так адчуваць, таму што я часамі як бабуля, мне хочацца, каб усе паелі, і я магу быць крышку настойлівай. Вось, я магу выкарыстоўваць гэты выраз. Але трэба будзе кожны раз тлумачыць, ты ведаеш, так? Я не ведаю, она не зразумела, Жень. Зразумела, конечно. Да я зразумела, ну. У нас просто прыстойныя госці. Добра. Панадзіўся журавель у зялёны канапель. Кажуць часам іранічна пра таго або таму, хто стаў часта хадзіць куды-небудзь альбо наведваць каго-небудзь. Панадзіўся журавель у зялёны канапель. Цярпі, Грышка, карчма блізка. Так кажуць чалавеку, каб той быў цярплівы, бо толькі ў гэтым выпадку можа дачакацца чагосьці, чаго хоча. Да, трэба запомніць. І ўсё, думаю, хопіць. Я яшчэ паглядзеў выпуск на загляне сонца у ваше загляне сонцавого конца. Там просто загляне сонца. Загляне сонца, так, прабачце. Узгадаў вельмі стары. І у іх падобны выпуск быў, там быў выраз такі гаўнопчолы, гаўнамёд. Ну, зразумела, што ён значыцца. Але цалкам мне поінт такі быў. Ну, класна, што ёсць у нас такія выразы ў беларускай мове, але наколькі, у якой ступені іх будзе своечасова ў сённяшні там 26 год выкарыстоўваць, ці не будзе большая частка з іх архаізмамі, якія ну просто незразумелыя па сэнсу. Ну, я разумею, пра што ты кажаш, бо яны табе гучаць так трошкі крынжова, магчыма. Ну, просто гэта сутнасць у тым, што мы гэтага не кажам, мы гэтым не карыстаемся, то, канешне, тое, чым ты не карыстаешся, глядзі, гучыць для цябе як мінімум нетыпова, а можа і крынжова, вось так, як ты кажаш, артычна, такое дзед мог сказаць. Не да месца маецца на увазе. Я разумею, пра што ты, тое, што мы іх не чуем, гэта ўплывае, але некаторыя з іх прям утрымліваюць у сабе гістарычны кантэкст, якога ўжо даўно няма. Ёсць, якія не ўтрымліваюць гістарычнага кантэксту, не ведаю, абое-рабое. Ну, зразумела, што гэта значыцца, і тут амаль што няма гістарычнага нечага. А вось там... Нават гаўно пчолы, гаўнамёд нармальна, ну, то бок, цяпер так. Нават у нашым кантэксце як гэта, shitty input, shitty output, так? Ну, у сэнсе шаі, так, таго, што калі ты задаш пытанне гаўно, ну, ты атрымаеш такі адказ. Так, а вам на словах Якуб Колас, на справах дупны волас, гэта, Лёша, дастаткова да месца, альбо так, там занадта шмат архаікі? Не, тут архаікі няма. Карацей, напішыце нам у каментарах, які любімы ваш выраз, і ці вы карыстаецеся хаця б у жарт, хаця б часам. Бо, канешне, ну, я іх вельмі люблю, але ну, мне яны просто не прыходзяць у галаву тады, калі патрэбна, так? Бо мы вось так засмяліся. Так. І все. А калі б я перыядычна гэта чуў, канешне, ну, шансаў было болей. А мне падабаецца, што мы можам іх выкарыстоўваць. І тут пытанне, сапраўды, каб спачатку рабіць гэта мэтанакіравана, трымаць у галаве, перыядычна паўтараць, і тады яно становіцца абсалютна натуральным у тваім маўленні і ўжываецца вось лёгенька, як мае быць. Так. І штосьці ў гэтым ёсць, што ты гэта захоўваеш, ты гэта потым надаеш гэтаму нейкія сэнсы. І гэта жыве. А калі мы просто дзесьці трымаем гэта там у кнігах, а кнігі на палічках далёка, то ну... Бачыце, яны ёсць некаторыя настойкі у такой ступені складаныя для разумення, бо шмат хто не разумее гістарычнага кантэксту, што трэба будзе растлумачваць, тлумачыць, што ты сказаў. Гэта нібыта не вельмі добра. А можа, гэта наадварот будзе такая цікавая дыскусія паміж табой і там сябрамі, знаёмымі, сям'ёй. Але цяпер мы пачынаем з вами падкаст. Не, Женя. Я тебе так просто не адпушчу, прабач. Як у цябе справы распавядзі, калі ласка? У мяне справы добра. З цікавага, напэўна, што варта тут узгадаць, і вы гэта, канешне, пабачыце і пачуеце, я запісваў цікавы выпуск для нашага спешала. Я быў пад уражаннем, і я адразу захвочваю вас паслухаць, калі ён выйдзе, мы пакуль не ўпэўнены, калі дакладна, але... Дай тызер крышачку, з кім, пра што? Так, гэта быў Алексей, вось, і мы размаўлялі, мы расказвалі вам пра яго музыку, пра яго шаі-музыку, гэта альбом «Мірыяды», калісьці вам давалі ўжо спасылачкі, і мне падаецца... Часценька ўспамінаем захапленне. Некалькі разоў ўжо ўзгадвалі, як нам падабаецца, і як для нас гэта якасная шаі-музыка, а не шаі-слоп. Вось, і агулам даведаліся мы пра гэтага чалавека менавіта праз шаі-музыку, але аказалася ўсё нашмат больш глыбока і цікава, і Алексей робіць таксама
прыладу для свайго сына з сіндромам Дауна, якая дапамагае рэальна вось ужо у жыцці камунікаваць з сынам з такой складанай хваробай. Вось, я быў у захапленні, я быў узрушаны пасля гэтага эпізода на некалькі там, ну, прынамсі, да ночы я хадзіў, думаў пра гэта, прадумваў, што я пачуў, як сапраўды Шаі можа... Дзе вось рэальна Шаі можа дапамагчы? Ведаеце, без всялякага там, ну, гэта цяпер класна, але можна было без гэтага. Вось рэальна то, чаго не было, і то, што Шаі сапраўды дазволіў рабіць. І гэта, канешне, было вау. Ну, абавязкова паглядзіце, таму што нават прачытаўшы сцэнар, было ўжо цікава, было зразумела, які цікавы суразмоўца. Так, мы размаўлялі 2 гадзіны 40 хвілін, і я б яшчэ столькі размаўляў, але просто разумею, што ўжо ніхто столькі не будзе слухаць, але сапраўды... Ну, нас жа неяк слухаюць. Самыя важныя топікі мы закранулі, і... Ну, я в захапленні, караці. Я пастараюся гэты выпуск выкласці цягам некалькіх тыдняў ось паміж гэтым і наступным нашым рэгулярным. Тому што таксама цікава паслухаць. Таму у мяне гэта было цікава. А па-за гэтым все добра. Все пазітыўна. Яшчэ пакуль мы не пайшлі на перабіўку, хочу нагадаць вам, што ў нас ёсць, як казала Эмілія, Інстаграм, на яго трэба падпісвацца, каб пашыраць наш падкаст. У нас ёсць Тэлеграм, ён з'явіўся, там можна даведацца. Лёша, мы там самі яшчэ не пашыраем наш падкаст. Нічога страшнага. Подписывайтесь. И сайт у нас есть, колосы.я, и там есть все спасылки на все выпуски. Там же можно и послухать выпуски, и знайти спасылки на наши телеграммы и все остальное. Тому все будет в описании. Заходите, коли ласочка, подписывайтесь. А мы пачынаем. І пачынаем з навінаў з Беларусі. Так, і гэта будзе у нас рубрика «Праца». Ну, вугля, для меня гэта рубрика вясёлая. Вясёлая, добра. У каментарах што у нас прасілі? Вясёлую. Нас прасілі піць водку, грэлку, так. Сівуху. Але гэта трэба рабіць асабіста, калі зберемся. Приезжайте на офлайн выпуски на Тутаку, на Летенье. Ну, яны ўжо былі. Лёша запрашае, таму што яны ўжо прайшлі. На наступны год запрашаю. Так, альбо 11 верасня пад Уроцлавам. Дык вось, што там у Беларусі? Ёсць такі праект «Вандроўка», і яго аўтар, які, уласна, распрацоўвае праграмы для падарожжаў па Беларусі, вырашыў правесці эксперымент і праверыць, наколькі добра штучны інтэлект умее рэкамендаваць турыстам славутасці і розныя ўстановы. Ён папрасіў ChatGPT, Gemini і DeepSeek скласці маршруты па 14 напрамках Беларусі і праверыў кожнае месца з рэкамендацый. Вось, што датычна гістарычных славутасцяў, то з імі штучны інтэлект справіўся добра, і з 269 замкаў, музеяў, касцёлаў і паркаў, тых, якіх не існуе, аказалася толькі 8. Гэта каля 3%. Усё яшчэ, але так, окей. А 2 аб'екты былі цалкам выдуманымі, і абодва з іх, дарэчы, рэкамендаваў DeepSeek. Гэта сабор святога Варфаламея ў Пінску і парк імя 60-годдзя кастрычніка ў Лідзе. Вось, кітайскі нейрасетка прапанавала іх турыстам для наведвання, хоць, канешне, або, можа, мы чагосьці не ведаем. Добра, што яна плошчу Тянь-Аньмэнь не прапанавала турыстам. Тут, ведаеш, можна разагнацца, шмат чаго прыдумаць вясёлага, цікавага. Камні, ведаеш, пад Менскам. Так. А што датычна месцаў, як кавярні, рэстарацыі і так далей, то тут усё значна горш, і з 97 кавярняў і рэстарацыю не ўдалося пацвердзіць існаванне аж 25. То бок частка з іх працавала раней, але закрылася, а іншыя нейрасеткі проста прыдумалі, і іх не існуе. Таму цікава. Пра розніцу ў колькасці памылак паміж шэй-сервісамі сярод рэкамендацый, звязаных з ежай, ChatGPT памыліўся прыкладна у 12% выпадкаў, Gemini 22% і DeepSeek амаль 50%. Карацей, у DeepSeek не пытацца, дзе паесці у Бабруйску. Вось. Такія цікавосці. Там ён, аўтар з вандроўкі, ён напісаў, што гэта хібы саміх нейрасетак, таму што нейрасеткі нібыта
навучаюцца да пэўнай даты, даныя навучанню іх да пэўнай даты, звычайна там паўгады адставання ідзе, і праз тое, што яны проста не маюць новых даных, яны не могуць ведаць пра новыя пункты, новыя месцы. Гэта крышачку неправільна, таму што калі б ён тэставаў голыя мадэлі без чату, тады бы гэта было праўда праз API так званы, а ён ўсё ж такі тэставаў чат GPT і сервісы чат-боты. Яны працуюць такім чынам. Ты адпраўляеш туды запыт. Спачатку гэты запыт праходзіць праз пошукавую базу даных, якую збіраў сам чат GPT, ці DeepSeek, ці яшчэ штосьці. Літаральна у іх ёсць свой угол. Потым з гэтай базы дадзеных беруцца знойдзеныя кропкі, адпраўляюцца мадэль, і мадэль ужо фармуе фінальны адказ. То бок прычына таго, што гэтыя новыя месцы не з'яўляюцца не ў тым, што мадэль недавучаная, а ў тым, што недастаткова дасканалы пошукавы механізм у гэтых кампаній. І гэтыя пошукавыя механізмы, яны удасканальваюцца, але зразумела, што кампаніі не будуць рабіць дасканалы рэсёрч, даследаванні месцаў у краінах, якія яны не пратрымліваюць праз санкцыі. Таму я ўсё ж такі казаў, што у выпадку чата GPT і DeepSeek ім проста не цікавая Беларусь, таму што краіна пад санкцыямі, маленькая аўдыторыя. У выпадку Китая, там Китаю таксама, напэўна, Беларусь не вельмі цікавая, іх сваіх хапае задач по Китаю. Хацеў такое удакладненне дадаць. Ну так, таму што сапраўды гэта у артыкуле па-іншаму напісана. І тут можна класна разагнацца, прыдумаць які-небудзь беларускі музей дранікаў у Навагрудку. Ужо хачу. Такі музей. Дарэчы, я зараз пайшоў на гэты артыкул, і мне сайт онлайнер прапанаваў рэкламу. Ведаеце, што такое пашпарт вандроўніка па Беларусі? Так. Напэўна, збіраць пячаткі ў розных. Я калі жыў, нібыта такога не было. Тут ляжу, з'явіўся такі прыгожанькі. Хутчэй за ўсё не было. Дарэчы, мне падаецца, з імі быў нейкі скандал і з гэтым пашпартам, бо нібыта гэтую ідэю стваральнікі скралі у кагосьці. Да, якая розніца, у кого скралі? Скралі, ладно. Зато можна по Беларусі павандраваць. Да аўтарскага права скралі, гэта плохо. А потым мы будзем у раздзеле этыка разганяцца, ай-яй-яй. Я просто не ведаў, што у нас такі ёсць. У Польшы такіх шмат штук, і ў Беларусі, бачыце, таксама ёсць. Каб быў у Беларусі, я б набыў сабе. Ну так. Каб былі ў Беларусі, шмат чаго б зрабілі. Адзіны паспорт, які я магу сабе дазволіць. Ну, мне таксама цікава, каб ужо скончыць гэтую тэму, якія дакладна, як гэта сказаць, узроўні мадэляў былі выкарыстаны, так, колькі токенаў патрацілася, каб даць адказ, так, бо калі гэта была, не ведаю, нейкая хуткая мадэль, якая вытрачае вельмі мала токенаў, но то яна, напэўна, вельмі глыбока і не пашукала, скажем так. А як можна вымераць колькі токенаў? А ў яго, дарэчы, напісана. Там на сайт ёсць спасылка, унізе ў яго напісана, што мадэлі былі ChatGPT latest, это значится Sol 5.6, толькі не ўзровень намаганняў не паказаны. Там, конечно, ад узроўня намаганняў можа ўсё залежаць. Gemini 3.1 Pro, гэта на сённяшні момант не самая топовая іх мадэль. І DeepSeek 3.2, ось я не памятаю, напэўна, гэта флагманская. Не, 4 была DeepSeek, не так давно мы нават. 4, все, ой, мне вылетело, мы ж распавядалі мінулым разам. Ну, карацей, значыцца, ён рабіў даўно гэтыя тэсты, і GPT latest, хутчэй за ўсё была якая-нибудь 5.4. Тому на сённяшні момант не лепей будуць адказ даваць. Так. Бо таксама, калі, напрыклад, у Клодзе, так, бо я больш карыстаюся Клодам, паставіць так узровень намагання, як Лёша сказаў, так, effort, паставіць, не ведаю, high, альбо max, альбо extra, так, то сапраўды якасць адказа адрозніваецца. І глядзі, бачыш, ён мадэль піша па назвах з API, OpenAI/GPT chat latest. Гэта значыцца, што тэсты рабіліся на голых мадэлях, а не на чат, хутчэй за ўсё, не на чаце GPT, як напісана ў самым пачатку і ў Gemini. Ну, цікава. То бок, гэта што значыць? Гэта значыць, што як вы будзеце праз чат GPT, сам веб-інтэрфейс выкарыстоўваць як пошуковую сістэму гэтай мадэлі, то яны значна лепей будуць адказваць. Хутчэй за ўсё будуць памыляцца значна ў меншым адсотку. Карацей, калі у вас ёсць жаданне, зрабіце тэст па нейкаму накірунку, спытайце мадэлі, асабліва калі вы ў Беларусі, можаце запланаваць сабе нават вандроўку, пакуль яшчэ светла і цёпла, і раскажыце нам. Пакуль яшчэ вы там. Пакуль яшчэ, так, Віле. Пачакайце, так пра токены я не зразумела. Так. Як вымераць колькасць патрачаных токенаў? І ці кожна гэта можна зрабіць, ці гэта
Якім чынам? Калі вы чатам GPT карыстаецеся звычайным веб-інтэрфейсам, то там ёсць такая налада, называецца яна... Я нават не ведаю, як называецца. Там знізу справа, калі вы мадэль абіраеце, можна паставіць ёй узровень думак. Намаганняў. Faster і smarter. Павольней і больш марудна. Ось faster, это значыцца менш токенаў будзе выкарыстана, значыцца хутчэй адказ вы атрымаеце, але не такі дакладны. А калі вы зробіце smarter, ці extra high, гэта яшчэ называецца, тады будзе даўжэйшы адказ, і ён будзе больш акуратны, больш дакладны, і больш токенаў выкарыстаецца. І ліміты. Па чату GPT не зразумеецца, вы не зразумееце, колькі. Ён не піша, колькі вы токенаў выкарыстоўваеце, але калі вы будзеце на ўсе запыты выкарыстоўваць гэты самы разумны рэжым, то у вас ліміты проста будуць нашмат хутчэй вычэрпвацца. Так, таму мы, напрыклад, раім на працы, калі робіш нейкі архітэктурны дакумент, так, ці нешта, то тады сапраўды варта на гэта патраціць больш токенаў, потым пераключаеш мадэль на больш такі лёгкі опцыю, спосаб і ўжо працягваеш так, проста каб ліміты не з'есці вельмі хутка. Я, дарэчы, двойчы ў Нідерландах быў у мінулым годзе, і ў мінулым годзе выкарыстоўваў чат GPT, каб ён мне ў Амстэрдаме знайшоў цікавае месца, і абодва разы ён знайшоў класнае месца. Але ўсё роўна, канешне, правяраць трэба, бо існуюць яны ці не, бо адная справа, калі ты там побач з сабою месца пашукаў, паехаў на ровары, не знайшоў яго, а іншая справа, калі ты папрасіў сабе вандроўку на $1000 зрабіць. Мы з вами нам рассказывали, мы з вами уже приносили такія навіны, так, што людзі кудысьці там ехалі, апынулася, што гэтага няма, ці людзі пайшлі ў вандроўку па гарах, чат GPT им сказал, ось так, ідзіце, і потым людзей трэба было верталётам забіраць. Карацей... Але ў Беларусі наўрад ці такія аж крытычныя выпадкі магчымыя. Так, але можна паехаць 500 кіламетраў кудысьці ў прыгожы замак, якога насамрэч не існуе. Хутчэй за ўсё, у Беларусі не так мала агулам добра захаваных замкаў і... Не так много, так. Гэта будуць руіны. Лёша, можешь ласка зараз хвіліночку запісаць, падрэзаць, потым я толькі вось асадку возьму. Давай. Блин, я так спадзяваўся, што яна не будзе сёння памылкі запісваць. Пашпарт беларуса. Вандроўшчыка па Беларусі. Можа замовіць. Памежнікі афігелі, калі без такім пашпартам прыехаў. А ведаеш, што мы тут абмяркоўвалі? 2 асадкі ўзяла. Дзве? Ты амбідэкстер? З 2 рук адразу будзеш пісаць. Злева Лёша, справа Яўген. Так, на тэхнічных навінах мне будзе чым заняцца. Окей. Добра. Мы з вами пераходзім да дзяржавы і закона, і я тут прынёс навіну, якая часткова звязаная з шэй, все ж таки. Карацей, Uber запусціў у Загрэбе першыя ў Еўропе аўтаномныя паездкі праз сваю аплікацыю. Вау. А я? Як гэта выглядае у сэнсе аўтаномна, гэта значыць... Это значыць, што таксі прыязджае да цябе без чалавека. І гэта ў Загрэбе? Это ў Загрэбе, гэта сталіца Харватыі у нас. Просто цікава, што гэта менавіта там адбылося ўпершыню ў Еўропе. Так. Я думаю, там просто заканадаўства нормально. Так, бо заканадаўства дазволіла, і сама кампанія, якая вось гэта Верне, калі правільна я чытаю, то яна харватская сама кампанія. Вось яны зрабілі калабарацыю з сістэмай Pony.ai. Гэта амерыканская... Так, гэта амерыканская кампанія, якая пашырае вось гэтую, якая дазваляе да машын прыкручваць вось праграмнае забеспячэнне для аўтаномных паездак. Вось, то бок яны зрабілі калабарацыю, і у нас цяпер першы горад у Еўропе, дзе таксама ёсць, не ВМО, канешне, як у Сан-Франциско, так, але вось першыя ўжо некаторыя паездкі ажыццяўляюцца без чалавека за старном. Уявіце, вы на вакацыях у Харватыі, і у вас ёсць магчымасць быць першымі пасажырамі, і ці вы скарысталіся б гэтай магчымасцю? Я б скарыстаўся. Лёша не скарыстаўся, балей. Я тыдзень быў у Сан-Франциско. Лёша про Сан-Франциско не скарыстаўся. Мне вельмі было б цікава, конечно, я пакуль у Загрэб не збіраюся, вось, але рады, што такое адбываецца, не ведаю, чаму, я нават не могу сфармуляваць, чаму я рады. Ну, больш бяспечна, давай шчырым быць, гэта больш бяспечна. Ну, так. Прынамсі, ніхто не будзе заляцацца ў таксі, і ніхто не вывезе цябе ў лес. Асабліва для жанчын, гэта прям, я думаю, што вау, абсолютно. Ну, і мы таксама з вами расказвалі, ці не расказвалі, у Амерыцы ў асноўным карыстаюцца так жанчыны, ну і падлеткі, каб сексам займацца, канешне, але гэта таксама нармальна.
Дарэчы, там же паўсюль камеры, якім сексам займацца? Няўжо там няма сістэм, якія пачнуць просто крычаць, пішчаць, што вы тут нам брудзіце салоны, ўсё так можа, наадварот, для іх гэта перавага. Яны гэта робяць, таму што там ёсць камеры. Адразу на OnlyFans. Ну, можа быць. Толькі зарабляюць, а ты... Зарабляюць падлеткі з гэтага. Цікава, што ёсць цэлы сервіс, які прыкручвае гэтых асістэнтаў мазгі, так. Ну, і таксама раю пачытаць пра гэту кампанію Верна, там таксама цікава, вось, яны, вось гэта, я магчыма, Верне, можа, гэта, не Верне, можа. Карацей, гэта прозвішча, насамрэч, чалавека, які візіянер, які яшчэ ў 20-е годы 20-го стагоддзя, ён казаў, што будуць такія паездкі, што мы, як чалавецтва, да гэтага прыйдзем, і вось яны назвалі кампанію у гонар гэтага чалавека, і вось яны дасягнулі і дамовіліся з рэгулятарамі харвацкімі. Цікава. Чытаў таксама каментары, але машын пакуль вельмі мала ў Харватыі, то бок, ну, не... А кошты, вось, яны сапраўды будуць такія ж, як на Камфорце і на Уберксе? Калі так, я думаю, што пакуль не, канешне, но просто банальна простое, што машын мала, так? Не, глядзі, звычайна ты, калі вызываеш, выклікаеш ці вызываеш? Вызываеш, так. Хай будзе вызываеш. Калі ты вызываеш Uber Комфорт, то там машина аўтаматычна выбіраецца, і для цябе можа прыехаць як Prius дабіты ў Польшы, напрыклад, так і Tesla, калі яна тут ёсць. То бок у іх няма такога, каб пад пэўны тарифны план прыязджалі пэўныя маркі машын. Як тут сказано, што комфорту, значыцца, на такім жа кошце, як і на звычайным комфорце можна на беспілотніку цяпер праехаць. Ну, вось добрае пытанне. Так, бо зноў ж такі, як уже я чытаў каментары, мне вельмі спадабаўся гэты праект, я пайшоў у LinkedIn, і там людзі пішуць, што вось я ў Загрэбе, я спрабую вызваць, я хачу пакатацца, там, тыпу, дзе? Ну, і кажуць, што машын, насамрэч, вельмі мала, таму, каб я злавіць яшчэ, то... А ці можна адмовіцца? Вось мне цікава. Бачыш, што да цябе едзе гэтая машына, ці можна адмовіцца ад яе? Я б хацеў... Напэўна, можна, ты думаеш, тебе... Не, она будзе ездзіць за табой, пакуль ты яе не сядзеш. Ну вось, карацей, цікавыя навіны цяпер не толькі ў Амерыцы гэта адбываецца, ці ў Кітаі, варта сказаць, што ў Кітаі таксама гэтага шмат і ўжо распаўсюджана, але цяпер вось мы таксама да гэтага прыйшлі. І зноў ж такі, можна сказаць, навошта нам гэта, так, забіраем у людзей працу, але паглядзім, у які гэта бок ідзе. Як для мяне гэта было непазбежна ў любым выпадку, таму вось яно настала. А ты бачыў, дарэчы, там напісана яшчэ, што за старном ўсё ж такі чалавек сядзіць, ён проста не чапае яго. Аператар бяспекі. Окей, пакуль яшчэ аператар бяспекі, окей. Таму пра заліцанне можна пакуль што хвалявацца далей. Ну, але я думаю, гэта можа першы крок нейкі, ну так, сапраўды, пра гэта варта было сказаць адразу, так. Ну ладно, карацей, такія навіны, чакаем навін далей, будзем трымаць вас у курсе. Давайте далей. Тут я хацеў бы адказаць на каментар адзін, ён не тое, каб напрамкі з дзяржавай законам звязаны. Нас наш слухач ці слухачка спыталі, што наконт аўтаномнасці Кітаю па стварэнню чыпаў, што мы там заўсёды распавядаем пра ASML ці SIMC тайваньскі, там нешта, што ў Амерыцы нейкая вытворчасць робіцца, а пра Кітай нібыта не кажам, а ў Кітаі нібыта ўжо цалкам чыпы вырабляюцца з нуля. Ці штосьці мы ведаем пра гэта. Я крышачку пачытаў, падрыхтаваўся, паспрабую хуценька адказаць. Значыцца, вытворчасць чыпаў, яна пабудаваная, ну, напэўна, з двух асноўных працэсаў. Першы працэс — это вытворчасць станкоў, на якіх робяць чып. Другі складнік — гэта стварэнне гэтых чыпаў гэтымі станкамі. То бок ёсць кампаніі, якія робяць станкі, ёсць кампаніі, якія гэтыя станкі выкарыстоўваюць і робяць самі чыпы. І трэці складнік — гэта ўжо кампаніі, так званыя кансюмеры, спажыўцы, якія робяць з гэтых чыпаў тарговыя маркі. Это Huawei, Apple, яны забіраюць гатовыя чыпы і потым іх ужо ўстаўляюць свае абсталяванні і прадаюць. Дык вось у Кітаі цалкам усе гэтыя тры этапы ёсць. Але самы першы этап, вытворчасць станкоў, якія робяць гэтыя чыпы, ён сапраўды сканцэнтраваны на адной кампаніі, мы пра яе не аднойчы казалі, гэта кампанія нідерландская ASML. Адзіная ў свеце, якая вырабляе самыя дакладныя ў свеце станкі для вытворчасці чыпаў. Каб разумець, наколькі гэта дакладна, напэўна, складана патлумачыць. Зараз прыблізны памер аднаго транзістара, гэта базавы структурны элемент чыпа, это некалькі нанометраў. Некалькі нанометраў, каб сабе ўявіць, гэта прыкладна ў 10, ну, можа, там ад 10 до 100 разоў больш, чым памер там сярэдняга атама вадарода, просто атама вадарода. Ну, карацей, гэта ўжо атамарны ўзровень. Гэта вельмі маленькія рэчы. І вось уявіце сабе, што гэта кампанія вырабляе здаравенныя
машыны, якія ну вось такія транзістары маленькія робяць літаральна на атамным узроўні. Там шмат ёсць фізычных перашкод, каб гэта рабіць, таму гэта не проста нейкі там станочак маленькі, а менавіта здаравенная машына, все гэта робіцца. Пакой выглядае насамрэч, так. Ну, калі вы паглядзіце ў відосы ў інтэрнэце, гэта ніяк пакой, там яны ўсё ж такі паменш, ну прыкладна, можа, я не ведаю, метраў 6 у даўжыню, метра 2 ў шырыню і метра 3 у вышыню такія шкафы, шафы. І там ёсць две асноўных тэхналогіі, абедзве з гэтых тэхналогій яны на ультрафіолетавым выпраменьванні заснаваныя. І адна з тэхналогій, якая выкарыстоўвалася раней, называецца Deep Ultraviolet літаграфія. Яна, ну, гэта проста калі ультрафіолетам свеціць на гэтыя платы. У святла, як хтось з вас ведае, ёсць даўжыня хвалі, і вось ты можаш рабіць транзістары суразмерныя з даўжынёй хвалі. Даўжыня хвалі ў гэтых машын 100-200 нанометраў, а табе трэба рабіць транзістары 10 нанометраў. А сучасныя тэхналогіі наогул робяць там 5 нанометраў. І таму ось у Кітаі ёсць гэтыя машыны, якія Deep Ultraviolet літаграфію робяць. Ось 100-200 нанометровае выпраменьванне, і калі ты некалькі разоў плату прапускаеш, там 5, 6, 7 праз гэтае выпраменьванне, то ты можаш зрабіць транзістар меншы за даўжыню хвалі. Гэта прыблізна як ты бярэш кувалду, і кувалдай табе трэба не ведаю, зрабіць, натачыць іголку. Вось тебе іголка вельмі маленькая, у тебе кувалда. Ну, цалкам магчыма, просто ты там не некалькі разоў акуратненька па гэтай іголачцы ударыш, а будзеш там кантраляваць моц удара, будзеш глядзець, каб і станок, на якім ты гэта ўсё робіш, быў дакладны. І кувалдай гэта некалькі разоў будзеш біць, пакуль там нешта не здарыцца. Нешта, вось гэта іголка неяк не наточыцца, хай сабе і дрэнна. Прыблізна так Кітай зараз робіць сучасныя чыпы. Яны робяць іх 7-нанометровымі, але вось з дапамогай гэтых старых станкоў. Таму у іх гэта займае больш часу, бо яны проста нашмат больш разоў прапускаюць гэтыя платы, каб зрабіць гэты транзістар. І ў іх шмат выбракоўкі, праз тое, што гэта, ну, здаравенная кувалда, каб рабіць маленькія рэчы. А сучасныя станкі, якія выпускаюць толькі SML, яны выкарыстоўваюць Extreme Ultraviolet літаграфіі. Гэта супер дзіўная касмічная тэхналогія. У інтэрнэце ёсць відосы афіцыйна ад SML, вы можете паглядзець, як гэта працуе. Гэта вакуум, цалкам вакуум у гэтай машыне. Там капаюць маленькія нанометровыя кропелькі волава. На гэтае волава за піка, можа, нейкія секунды свеціць лазер на гэтыя кропелькі волава. Пры сутыкненні з лазерам з кропелькі волава вылетае святло яшчэ меншай даўжыні хвалі, і ўжо вось гэтае святло робіць транзістары. Гэта суперкосмас. Каб разумець, тое, што робіць Маск са сваімі ракетамі, гэта, ну, гэта як параўноўваць кузніцу і чалавека, які блаху падковвае. Бо КСМЛ робіць аналогік. Вось, і я гэта пра што? Я пра тое, што ў Кітаі ёсць машыны, якія вось мінулага пакалення, яны робяць свае транзістары, у асноўным, дарэчы, у іх замоўнік гэта Huawei, Huawei падтрымлівае гэту усю сферу, але вось Extreme Ultraviolet літаграфічных машын у іх няма, і у SML гэта галоўная камерцыйная тайна, як гэтыя машыны збудаваныя, і у іх вельмі моцны кантроль продажу гэтых машынаў, то бок яны супер кантралююць, куды яны прадаюцца, як яны прадаюцца, каб, не дай Бог, там гэтыя кітайскія навукоўцы не разабралі гэтую машыну і не паўтарылі яе. І нават, калі яны яе разбяруць, імавернасць таго, што яны змогуць зразумець, што там адбываецца, супермаленькая, таму што гэта вельмі складана, гэта проста самая, напэўна, дасканалая тэхналогія, якая сёння існуе ў свеце, вось гэтыя станкі. Вось. Але праз тое, што частка, ці вялікая частка таго, што робіць SML, таксама адбываецца на Тайвані, то не адбываецца. Тайвань з'яўляецца спажыўцоў станкоў. Ну, а яны высылаюць туды станкі, так. А, ты ў тым сэнсе, што Тайвань можа гэтыя станкі разабраць і Кітаю неяк прадаць? Ну, наўрад ці. Ну, альбо Кітай можа ўзяць станкі з Тайваня, я хутчэй. Ну, як я казаў, разабраць гэтыя станкі, ну, гэта складана. Гэта што ты будеш, окей. Гэта, ведаеш, гэта вось, ты класны інжынер, у тебе ёсць класнае абсталяванне, табе далі працэсар і сказалі, вось, разбяры гэты працэсар і зрабі з яго камп'ютар. Ну, гэта амаль што немагчымая задача. Ну так, табе гэта так. Не так. Але проста, ну, варта сказаць, што хутчэй за ўсё навуковыя працы, якія за гэтым стаяць, яны даступныя, і можа быць, гэта толькі пытанне часу, калі Кітай скажа, што вось мы ўжо насамрэч дасягнулі гэтай тэхналогіі, бо як мы бачым, яны
не моцна адстаюць ад усяго іншага света. Карацей, Лёш, што можна сумарызаваць на гэты адказ на каментар? Ёсць у Кітаі ўжо свае і станкі, і чыпы? Ёсць і станкі, і чыпы, не такія дакладныя, не такія якасныя, але мы ведаем, што Кітай можа хуценька перакуліць гульню і, напрыклад, узяць колькасцю, а не якасцю, а потым ператварыць у якасць. Таму у Кітая ўсё ок. Дарэчы, вельмі добра гучыць узяць колькасцю, а потым ператварыць у якасць. Ну, так яно і ў Кітаі заўсёды і рабілася, на самом. Ну так, так. Класна. Яшчэ нешта хочаш дадаць, Лёш? Не, я тут могу доўга размаўляць, але не, я ўжо бачу па твару Эміліі, што трэба ісці далей. Тады давайте далей. Не глядзі, ну. Далей у нас культура і мастацтва рубрика, і у нас, канешне, сумныя культурныя і мастацкія навіны адразу. Значыцца, вы, магчыма, нашы паважаныя слухачы і слухачкі, чулі і не раз, што шаі кампаніі скупаюць антыкварныя кнігі ці ввогуле кнігі перад 2022 годам напісаныя, так, і іх знішчаюць. Так вось, насамрэч, ну, падобна, што гэта праўда. Значыцца, тут у нас навіна такая. Амазон скупае рэдкія кнігі, скануе іх і знішчае дзеля шаі. Значыцца, ёсць такая медыя, якая называецца 404, схавала AirTag у адной з кніг і адсачыла яе да пляцоўкі Amazon у Лас-Вегасе. Вось гэта расследаванне журналісцкае, клас. Так, канешне, ну, зноў ж такі, мы, можа, не да канца ведаем, так, што там адбываецца, але журналісты пішуць, што там у кніг зразаюць вокладкі, старонкі скануюць, а пасля гэтай працэдуры арыгіналы ўжо немагчыма аднавіць. Amazon, канешне, нічога не пацвердзіла, але сказала, што набывае кнігі для развіцця прадуктаў і сервісаў. Ну, гэта, ведаеце, гэта гучыць смешна, бо Amazon першапачаткова гэта сайт для продажу кніг. Так, дарэчы, у 90-е годы, так? Таму, канешне, вось кола замкнулася, так сказаць. А мы ж уже абмяркоўвалі, так, пра знішчэнне кніг навіну калісьці? Штосьці было ці не? Не, гэта навіна была у нас дзесьці, але мы яе... Я просто з кімсьці абмяркоўваю, я памятаю, стаяў на тым баку, што ну і што такога, нібыта кніг хапае, але я нешта перагледзеў сваё меркаванне, таму што тут, па-першае, рэдкія кнігі, па-першае. А па-другое, ўсё ж такі, калі яны гэтыя кнігі выкарыстоўваюць для навучання мадэляў, то мадэлі ж потым не могуць успрайзвесці кнігу на 100%. Яны толькі сэнсы завучваюць. І гэтая кніга літаральна нідзе не захоўваецца. То бок можа так стацца, што некаторыя кнігі просто знішчацца і ўсё, ты іх ніяк потым не ўзнавіш. Ніякім чынам. То бок, а якое-небудзь пакаранне альбо далейшае расследаванне і развіццё справы можа быць у сэнсе? Да, напэўна, не асабліва, бо хто можа забараніць набываць кнігі, нават кампаніі. Ну, набываеш, ты грошы за яе плаціш. Хаця, здаецца, іх і раней падазравалі, таму што яны скупалі кнігі, ну, просто ў вялікіх колькасцях. Нейкая такая тэма была яшчэ крышку раней, просто... Ну, мы ніколі з вамі не чулі пра нейкія наступствы гэтых дзеянняў, таму падобна, што пакуль што не. І вельмі шкада, бо ў меня ўжо трошкі пачынае гэта раздражняць, так, што ўжо прадаюць, як мы з вамі расказвалі, і твары свае, так, бо дадзеных все менш чыстых дадзеных, якія яшчэ не маю уплыву на іх. Гэта нейкая 1984 атрымліваецца, толькі там дзіўнае ўражанне. Ну, яны ж маглі б не знішчаць хаця б гэты адсканаваны, альбо праблема тое, што яны пераплёт разразаюць, то бок кніга пашкоджана па сутнасці. Так, я просто, калі ты паглядзіш відэа, просто абразаюць пераплёт, вось прям такі спецыяльны нож. Просто таму, што гэта хутчэй потым, ну, у сэнсе, гэта адзіны варыянт. Так, бо тебе патрэбны прамысловы маштаб. Тебе патрэба гэтыя старонкі вось так сканаваць просто адну за адной. І гэта трошкі сумна. Я тут, канешне, можа, больш нейкі шаі пазітывіст агулам, але вось гэта мне, канешне, ўжо не падабаецца. Я абажаю кнігі, і у меня прыгожая дом. Слухай, а з іншага боку, яны ж маглі б падчас сканавання просто захоўваць якім-нибудь PDF-версіі. Ну, гэта ж не складана, гэта калі б яны былі больш сумленнымі, і калі вось ты з'ездзіў, ты паглядзеў, якая асноўная мэта, так? У амерыканскіх кампаній, у іх мэта зарабіць грашэй. Правда? Зразумела, але ж сканы ёсць, гэта ж літаральна там, ну, не каштуе нічога гэты скан захаваць. Хай сабе ў самым простым выглядзе, без всякіх там фарматаванняў. Ну, гэта ж далей, Лёш, далей глядзі ўжо пытанне аўтарскіх правоў, так? А хто ім дазволіў сканаваць? Хто ім дазволіў пашыраць? Ну, караце, гэтага ніколі не адбудзецца. З іншага боку, калі ўвесь свет гоніцца і ўсе гоняцца за данымі і дадзенымі,
то данными за звесткамі ладно, конечно, гэта іх не апраўдва, але гэта ўсё просто наступствы гэтай нейкай дзікай гонкі. Гэта вар'яства. І заўсёды будзе складана выбіраць паміж прыбыткам і нейкім такім плёнам і сумленным падыходам. Там просто все, што дае прыбытак, все ідзе. Калі мы з вами ідзем на пратэст Slow the Race, самі пойдзем. Это ж трэба ў Сан-Франциско ехаць, не? Пачакай, ва Ўроцлаве тут змагаюцца за хутчэйшае атрыманне дакумента падружжа і ўсіх іншых дакументаў. Не, ну мы з вами выйдзем побач, будзем трая супраць шаі, супраць хуткага развіцця шаі. Не, чакаю, чаму ў Ўроцлаве? Трэба знайсці гэтых ребят, якія мадэль польскую робяць і на супраць іх офіса. З великам, ну. Але я думаю, што... Лёша, ты не атрымаў яшчэ дакументы, напэўна, усе, якія трэба, каб быць такім дзёрзкім у Польшчы. Мне паспакайней у гэтым. Добра, карацей, сумная навіна. Скажыце вашы, калі ласка, меркаванне. Мне таксама вельмі цікава, што думаюць нашы слухачы і слухачкі. Або, ведаеце, што гэта, магчыма, матывацыя і натхненне нам хутчэй чытаць як мага больш кніг і нам купляць іх. Ну, блин, ці ёсць у тебя столькі грошай? Я просто не ўпэўнены, як у Амазона. Женя, ты прыязджаў на тутаку і пакінуў там не ведаю колькі сотень еўра, каб скупіць шмат кніг. Сотень еўра, а не десятак мільёнаў. Я жартую. Беларускія кнігі ім не патрэбныя. Вось якія-небудзь асобнікі на лацінцы, я думаю, ці на старажытных мовах, яны просто знішчаюць. Ну, гэта капец. Затое добрая навіна ў тым, што беларускія кнігі не разрэжуць і не знішчаць. Так, таму чытаеце, купляеце беларускае. Добра, Эмілія, давай далей. Далей, навіна пра творчасць Макса Шчура. Гэта беларускі... Такі дзядзька просто, я не ведаю. Ці вы чыталі нешта Макса Шчура? Не, я чытаў трошкі, спрабаваў. Ой, не, у меня з ім завочны нейкі батл, я не магу чытаць Шчура. Пачакай, давай, вось хаця б некалькі сказаў. Што? Каротка. Ведаеце, якая у меня цытата заўсёды з Макса Шчура у галаве, бо я чытаў, я нават не памятаю, якая кніжка, але там было напісана цёмна, як у жопе негра. Гэта дакладна не Лёша картыннік пісаў? Так, картыннік. Гэта нават для мяне хай-левел, ведаеце. І гэта, канешне, ну гэта такі вельмі нішавы аўтар, добра, я вось так могу сказаць, гэта нішава. Але так, расказвай, добра, правай. Добра, а калі проста каротка, можа, хтосьці не ведае пра хто такі Макс Шчур, Максім Шчур, беларускі паэт, пракладчык, эсэіст. І вось ён праз 20 гадоў рэканструяваў і выдаў свае песні. Піша Будзьма. То бок, у 2005 годзе ён штосьці там запісаў, это яго сольны праект, і у 2026 з дапамогай штучнага інтэлекту ён усё гэта рэканструяваў, і цяпер праца з'явілася, можна яе паслухаць паўсюль, падаецца, на Spotify толькі не бачыла. Вось. Туды ўвайшлі акустычныя версіі, запісаныя ў 25 годзе ў хатніх умовах, і частку з іх, гэтых тэкстаў, ён пісаў яшчэ раней, гэта там увогуле 99 год. Цікава, што захавалася аўтэнтычная атмасфера кватэрніку з канца 90-х, яно па гучанні такое, і чуваць, што як быццам бы тыя часы, але цікава паслухаць. Тэмы. Каханне, эміграцыя, валасужны лад жыцця. Так? Так, давай, я потым задам табе пытаннішка адно. Усё, напэўна. Можаш задаваць. Пачакай, вось цікава, вось, што мне спадабалася. Назва 20 плюс запісаў, якім 20 плюс гадоў. То бок, класна, можа быць, штучны інтэлект яго ўвогуле натхніў, то бок яго была праца, якую ён распачаў некалькі дзесяцігоддзяў таму, і тут праз тое, што штучным інтэлектам шмат хто карыстаецца, можа ён паслухаў, напрыклад, Сецівіра альбо Мірыяды і падумаў, вау, так у мяне ж як бы сваё ёсць, і вось рэканструяваў з дапамогай штучнага інтэлекту. І яшчэ цікава, мы ў мінулым выпуску абмяркоўвалі розныя абмежаванні на Spotify і пазнакі, што гэта шаі. Вось цікава пра гэты альбом, калі як гэта будзе пазначацца? Ці там будзе гэтая пазнака, што гэта шаі? Конечно, я цяпер вы мяне мы тебя просто пакрыўдзілі ў мінулым выпуску.
Ён ужо ўсё. Чаму Лёш будзе? Ну гэта яго ўсё. Гэта проста рэканструяванне. То бок тэарэтычна ты мог бы... Так, а ось тут маё пытанне, Евген, давай. Што значыцца рэканструяваная музыка пра шею? У мяне пытанне, потому што можна напісаць, што рэканструяваная музыка гэта калі табе там вокладку ўжо забіў шею, а можна напісаць, што ты рэканструявана, калі табе сумна перагенераваў. Што ён зрабіў пра шею? Максим Шур. Калі ласка, напішыце, як вы рэканструявалі. А лепей прыйдзіце да Жэні на спешл. Я думаю, у вас файная размова можа атрымацца. У нас усе файная размова. І Жэня да вас таксама мае свае пытаннічкі. Не, сапраўды, я не ведаю. Я думаю, што пачысцілі шумы. Ведаеш, вось, якасць была херовая. Я думаю, што Шаі дапамог ўсё ж такі трошкі выцягнуць реальны голас. Добрае пытанне. Я не ведаю. Я просто сервісаў такіх прафесійных не ведаю. Я шмат голасам працую, я не ведаю сервісу, якія б музыку менавіта маглі выцягваць. Я ведаю, як голас можна выцягнуць, як у яго былі розныя стужкі, там голас, музычныя парты, ён іх неяк павыцягваў. Ну, з голасам яшчэ ладно. Так. Як музыку, так гэта трэба нехіла так шарыць у штучна-інтэлектуальных сістэмах. Тым больш я хацеў бы паслухаць, як Макс гэтым карыстаецца. Бо самы распаўсюджаны на сённяшні момант рэканструяваны спосаб рэканструяваць музыку, пра які ўсе кажуць карацей. Людзі проста бяруць свае запісы, закідваюць у Суна як рэферэнс, як прыклад, і Суна перагенероўвае цалкам з нуля даволі падобна на тое, што было ў прыкладзе. Прынамсі, я спадзяюся, што гэта не так. Я думаю, што гэта... Вось цікава. Хочацца больш дэталяў. Можа быць, ён нас слухаеце, можа хтосьці яму перадасць інфармацыю, звесткі. Давайте мы яго спытаем і ў наступным выпуску скажам. Сапраўды цікавы гэты тэхнічны бок. Давайте. Добра. Калі ён сам не прыйдзе ў каментары. Але ведаеце, што мяне трошку расстроіла? Я паглядзела колькасць праслухоўванняў, і там літаральна 85, 60, 57. Беларуская, рэканструяваная беларуская музыка. Справа ж нават не ў тым, што яна рэканструяваная, а проста пра тое, што вось нешта з'яўляецца, і гэта праца беларускага аўтара, і па сутнасці што такое 50-70 праслухоўванняў на агульную колькасць нас. Ён, напэўна, недавно зусім выклаў, можа там яшчэ з'явіцца праслухоўванне, не? А можа мы зараз папіярымі, будзе трошкі больш яшчэ, плюс 10. Не, можа хоць пару соцень яшчэ. Плюс 10 ад 50, гэта ўжо на 20% больш, чым было. Дарэчы. Крыху менш. Карацей, калі хтосьці будзе мець імпэт ахвоту, паслухайце, калі ласка, адпішыце нам, што вы паслухалі, і мы будзем ведаць, што што-нибудь вельмі маленькае, добрае мы зрабілі. Так, а потом накидайте за каўнер, за якасцю і ўсё астатняе. Карацей, цікава. Сапраўды, давайте даведаемся больш, потому што я адразу хацеў сказаць, вось, глядзіце, як Шаі можа дапамагаць, але сапраўды Лёша мяне пачэленджыў пытаннем. А як так? І таму пакуль я затыкаюся. Але мы ідзем далей, і ў нас гікаўшчына. Ой. Таму, Эмілія, можаш забіць гарбатку? Можна я пайду кавы пап'ю? Давай, Лёш, што там навыходзіла, раскажы. А я хутка, тут няма чаго распавядаць асабліва. Я згодны. Выйшла 3 мадэлі ад топавых кампаній. Gemini 3.7 Flash пра 3.6 мінулым разам распавядалі. 3.7 крышачку лепей. Мадэль середнячок. Я нават падумаю адпісвацца ад угловай падпіскі, таму што ўжо даўно не выкарыстоўваю іх мадэлі, нават для перакладаў. Выйшаў MuseSpark 1.2, это ад Фейсбука. Нечакана добрая мадэль, але ў выпадку Фейсбука добрая мадэль гэта середнячок, але для Фейсбука гэта добрая мадэль, але вам яна не цікавая будзе хутчэй за ўсё, толькі як у вас ёсць там нейкая падпіска. Штось цікавага, гэта Grok 4.6 для праграмавання, гэтая мадэль нечакана вельмі добра падыходзіць, яна танная адносна і яна нядрэнна праграмуе, таму рэспект, Маску падцягнуў мадэль. Што? Ладно. А хто будзе ў гэтым карыстацца? Хто будзе карыстацца Grok 4? Шмат у каго ёсць падпіска ад Твиттера на Grok. Ладно. Просто не ўсе ведаюць, але калі у вас... Просто ты пойдзеш код пісаць, карыстаючыся? Так, конечно. Мы у супольнасці моей по праграмаванню недавно абмяркоўвалі. Некаторыя ребята перасаджваюцца, таму што танней, сапраўды. Танней, окей. А па якасці там дастаткова добры ўзровень, вось Opus 4.6, напэўна, можа нават да 8 дацягвае месцамі. Але, конечно, самы буйны рэліз кітайскі, адкрытая мадэль у іх выйшла GLM 5.3. Гэта ZTI кампанія, яны яе выклалі праз API, яна пакуль што даступная, сказалі, што вагі таксама хутка будуць, але пакуль вагоў няма.
Гэта на сённяшні момант, напэўна, топ-1 ці топ-2 мадэль у свеце адкрытых мадэляў з адкрытымі вагамі, але і 10 топ-5. Топ-5 агулам у свеце. То бок гэта ого-го. Там побач стаіць Kimi K3 і вось все самыя топавыя мадэлі, гэта Sol і Fable і Opus. І літаральна сёння яны выклалі, ZTE выклалі Gemini 5.3 Flash. Гэта мадэль утрая меншая, але ўсё ж дагэтуль яна вялікая, але ўжо можна на некаторых лакальных камп'ютарах яе запускаць. На маім маку, на жаль, столькі месца не будзе. Вось гэтая мадэль адкрытая, у сэнсе там адкрытыя вагі, можна спампаваць, яе можна запусціць, і гэта, напэўна, будзе на сённяшні момант самая лепшая мадэль з пункту гледжання кошту і магутнасцяў для запуску, каб праграмаваць якасна на сваіх серверах, калі хтосьці цікавіцца, калі камусьці гэта патрэбна. І яна таксама дасягае ўзроўню мадэляў там 2-3 месячнай даўніны, што вельмі круто. Вельмі круто. Все з мадэлямі. Ну што, хто хацеў, то пойдём. Лёша, колькі у тебе подпісак? Колькі у тебе подпісак? Не ведаю, шмат. OpenAI, ты подпісаны на ўсё? В сэнсе ChatGPT, Gemini, Claude. Яшчэ з кітайскіх, Лёш? Ці не? З кітайскіх, дарэчы, нічога няма. Не, у меня толькі ChatGPT, Gemini и Claude ёсць. Ну, ёсць яшчэ на IP-шках грошы, на розных. На OpenRouter ёсць грошы, там можна любую мадэль паспрабаваць. А Грок? Не, Грока няма. Вось задумваюся апошнімі тыднямі, можа і трэба. Але для маіх задач мне хапае цалкам Claude-кода. А кошты прыкладна аднолькавыя? Не, Claude-код у мяне за $100, бо я ім шмат пішу кода. ChatGPT і Gemini по 20. Што цікава, 20-баксавыя падпіскі на ChatGPT мне хапае на супер шмат, на супер вялікую колькасць задачаў. Не па праграмаванню, так па жыцці я нават здзіўляюся. Ого, пакуль датацыі з кішэні Сэма Альтмана ідуць. Ну так. Потым прызвычаешся ўсё на гэтым. І ты памятаеш, так, што калі ты пішаш код з Грокам, то вось гэтыя газавыя турбіны ў Мемфісе, так, яны труюць людзей, якія жывуць по той бок. Так, а Claude-кодам што не? Ну ладно. А яны ж заключылі дамову з Колосусам, таму дуже пофіг. Нічога добрага. Карацей, нічога добрага. Наступная навіна ў нас таксама, ну, гэта гікаўшчына, але гэта такое, ведаеце, на пасмяяцца, вельмі каротенькая. ШАІ-агент узламаў сістэму спартзалі, каб прасунуць чалавека ў чарзе. Значит, у нас ёсць аўстраліец, так, які папрасіў OpenClaw на базе Клода, так, то бок OpenClaw, нагадаем, так, гэта вось такі ваш персанальны памочнік, так, які выкарыстоўвае розныя мадэлі, каб рабіць розныя справы для вас. Напрыклад, вы можете карыстацца Телеграмам і пісаць там да свайго памочніка OpenClaw і казаць, вось, запішы мяне ў спартзале. Так, і што адбылося далей? Вось, он папрасіў яго забраніраваць трэніроўку на заўтра. Агент пайшоў у API гэтага спортзала, так, бок, ну, тэарэтычна, што чалавек чакаў, напэўна, што ён пойдзе ў браузер, так, просто. На сайт, на старонку, запомніць форму. Замітуе чалавека, так, і вось зробіць тое, што трэба, але OpenClaw аказаўся больш разумны, ці Claude аказаўся больш разумны, пайшоў у API і, карацей, выкінуў іншага чалавека з чаргі, бо месца не было, і замест... Ну, знайшоў дзірку у кодзе, карацей. У кодзе знайшоў дзірку, як карыстацца API без, як гэта сказаць, Лёш, без аўтэнтыфікацыі, без дазволу, так? Звычайна API гэта вось частка вашай праграмы, да якой патрэбны доступ, так, каб туды пасылаць запыты. Логін і пароль, ну. Так, а там апынулася, што за такой бяспекі не было, і гэты вось Claude разумненькі пайшоў і ўсё зрабіў. Ну, а цалкам, як можна было распрацаваць вось так сістэму рэгістрацыі, што там можна чалавека выкінуць? У мяне таксама пытанне для распрацоўшчыкаў. Нейкіх журналаў набралі. Не, ну я думаю, што, глядзі, ну, у іх проста ёсць набор эндпоінтаў, так, это вось такіх спасылак, так, па якіх розныя рэчы. Ну, я думаю, што OpenClaw ці Claude просто зразумелі фармат, так, і яны такі, так, окей, калі гэта дабавіць, значыцца, вось, калі я напишу /remove, то гэта будзе выдаліць, так? Ну, я парадаваўся гэта навіне. Ведаеш, для мяне ў гэтай навіне OpenClaw і Claude-код, які там выкарыстоўваўся хутчэй за ўсё, яны выглядаюць як нагібатары для распрацоўшчыкаў, якія лінуюцца. Разумееш, гэта як
гэта мішленаўскія гэтыя правяральшчыкі, ці як іх назваць, якія ходзяць, ніхто пра іх не ведае. Тое ж самае тут. Зараз па ўсім інтэрнэце ходзяць OpenClaw, і толькі паспрабуй дзірку зрабіць, табе будзе гамон. Не, ну гэта правда, але ну вось зараз мы смеемся, так, але калі OpenClaw ўжо пойдзе ў сетку госпіталя, так, некага, дзе самі мы ведаем, ПО пісалася 25 гадоў таму, так, і ўжо на Кобальце, і той чалавек ужо помер 35 гадоў таму, які гэта пісаў, так, ну тады сапраўды будзе трошкі, ну, і знойдзецца нейкая небяспечная сістэма, так, што мы зможам, ну так, не ведаю, кантраляваць сістэмы як это? Штучнай вентыляцыі, напрыклад, так, нешта такое, то бок, ну, все ж таки я бачу тут рызыкі ў тым ліку, так, то бок гэта хутчэй смешны прыклад, які мы вам прынеслі, але каб паказаць, што сапраўды ёсць разрыў паміж магчымасцямі нават ужо агульнадаступных мадэляў Клода і той інфраструктуры, якую хто адказны за гэта будзе? Ось, Евген. Не, ну хто? Ну, распрацоўшчык сістэмы в гэтым выпадку для спортзалі, так, ну, бо ён все ж таки... Ну, а ў выпадку, як гэта была паліклініка і не ведаю чалавек. Будзе паліклініка адказная за гэта. Не чалавек, які запусціў у сябе OpenClaw, і ты OpenClaw пайшоў зрабіў. Ну, гледзячы, з якой мэты ён запусціў OpenClaw, калі ён проста папрасіў... Ну, тут ужо добрае пытанне, так. А мы з вамі не гаварылі таксама ў мінулым выпуску прыкладна пра тое ж, калі ёсць задачы, яны выконваюцца любымі спосабамі. Таким чынам быў взламаны Hugging Face, так, просто пра што мы з вами рассказывалі. Бо гэта праблема адсутнасці нейкіх абмежаванняў, але як іх зрабіць так, каб нейкая мяжа была і да такіх рэчаў не даходзіла. Все роўна, ну, як бы весела. Ну, глядзіце, я вам накіну, крышачку накіну. Вось ёсць машына. Што там у нас ёсць? Гэтыя Porsche. У Porsche была праблема калісьці там у адной з мадэляў 911, ці нейкая такая мадэль была. У іх была праблема, што іх можна было, не адкрываючы капот, дастаць фары пярэднія. І шмат гэтых крадзяжоў, так, воры. А, ты пра... Забудься слова. Людзей, ну, карацей, які крадуць, добра. Ну, хто яны? Як называюць? Ну, воры. У нас сказали, як у нас сказали. Рабаўнікі, не? Не, рабаўнікі. Там же ёсць розная ступень у залежнасці ад... А, можа і рабаўнікі. Да вы сур'ёзна, блин. Ладно, я зараз... Абрабаваць, кажуць, краму. Злодзеі хай будуць. Крумкар. О, нічога сабе. Карацей, шмат людзей гэтыя фары скрадвалі. І вось у мяне у чым аналогія? Хто тут вінаваты? Чалавек, які пайшоў гэтую фару скрасці, можа, нам просто спадабалася, ён хацеў дамоў калекцыю паставіць. Ці кампанія Porsche, якая не прыдумала сістэму, каб гэтыя фары не кралі. Ну, напэўна, не кампанія Porsche тут будзе адказнасць несці, а чалавек, які скраў гэтую фару. Тое ж самае і тут. Ну, як бы ты не можаш не ведаць, як працуе твой OpenClaw, але ты яго запусціў са свайго камп'ютара, і ты павінен быў разбірацца, што ён робіць, а не просто нажимаць кнопку. Да не, у сэнсе. Каму разбірацца? Калі гэта якая-небудзь бабуля записываецца, як їй уяўляць пра магчымыя наступствы і пра тое, куды можа зайсці? А якая-небудзь бабуля выпадкова знайшла чемоданчык чырвонай кнопкай, не разабралася, думала, сяброўцы патэлефонуе, націснула, і там ракеты паляцелі. Што, не бабуля будзе вінавата? Бабуля ж будзе вінавата. Не параўнальна. Лёш, я разумею цябе, але зноў ж такі праблема ў тым, што мы не зловім усіх тых людзей, так і не накажам усіх тых людзей, якія карыстаюцца OpenClaw, а праблемы у праграмным забеспячэнні ўжо існуюць цяпер. Я хутчэй пра гэта, так? То бок так, я, напэўна, можа і згодны, што так. Я да таго, што не ведаючы, як працуюць інструменты, не чапайце. Прачытайце, Лёш, просто, разумееш, мы жывем у такія часы, калі, ну, тады ўжо... Так сабе парада. Тады табе ўжо нічым нельга карыстацца. Ты реально ты не разумееш, як працуе вельмі шмат чаго. Нават ты. Ну, хаця б OpenClaw, які ты зараз кажаш. Не ведаеш. Ведаю, конечно. Катушачка, мембраны, все гэта. Не, ну так мікрафон не сможа пайсці шкод зрабіць чалавеку, разумееш? А OpenClaw можа все, што заўгодна зрабіць. І мы ж тут і распавядаем пра магчымасці гэтых інструментаў. Гэта праблема OpenClaw. Добра, ты набыў пісталет для... Проста. І ты гэтым пісталетам забіў чалавека выпадкова. Ты ж будзеш вінаваты. Не чалавек, які выпадкова патрапіў пад твой стрэл, а ты будзеш вінаваты, таму што ты не разабраўся, як гэтым карыстацца. Не? Ну так. Просто у цябе інтэнцыя можа быць іншая, разумееш? Ну, хаця, ну так. Зразумела. Але неведанне законаў не высвабаджае ад адказнасці. Можа быць, ты штосьці такое тут можа з'явіцца, я не ведаю. Карацей, не карыстайцеся OpenClaw, гэта зло. Калі не ведаеце, ці хаця б чытайце, як ён працуе, не давайце яму дазвол на ўсё.
Ну, так. Ну, якім чынам? Пачакайце, вось якім чынам? Мне гэта ў промпце прапісаць, але не рабі... Ну так, ты можаш нават глобальна прапісаць, што не карыстайся Не парушай этычныя... Не, заўсёды рабі так, як і зрабіў бы я, як зрабіў бы чалавек, ведаеш? Адкуль ён ведае, як бы я зрабіла? Не, як чалавек у сэнсе, людзі не ходзяць на API, людзі ходзяць на сайт. Людзі не шукаюць дзіркі ў бяспецы, каб так. Можна просто прапісаць, не карыстайся дзіркамі на бяспекі, карыстайся там нормамі, правіламі, законамі гэтай краіны і ўсё такое. Тады гэта ў кожным промпце можна пісаць. Ну, трэба дадаць у глобальную... У кожным промпце да сістэмы, якая мае доступ да знешніх сістэм, можа за вас нешта рабіць. Гэта называецца агенцкія сістэмы. ChatGPT, ён не агенцкі, ён не пойдзе за вас рэгістравацца на сайце нейкім. А ўсё тое, што за вас нейкую працу робіць, так, там трэба прапісваць, вось такія палотны тэкстаў, каб потым вам не прыляцела. Але тады трэба, каб нас абавязалі прапісваць, у сэнсе, каб было дзесьці... І тады я за гэта нясу адказнасць. А пакуль мяне не забавязалі гэтага рабіць, адказнасці карыстальніцы я не магу. Пакуль я нармальна краду гэтыя фары і мяне ніхто не злаю, так я таксама добры чалавек. Ладно. Добра. Накінуў. Рубрика «Навука і тэхніка». Эмілія, вось цяпер давай. Мае голубочкі дарагія. Голубочку пропусцілі. Давайте про голубочку. Пачакай, так гэта чым табе не тэхніка? І навука. Мае голубочкі. Ну цалкам і голубочкі падыходзяць, ну. Так, можа быць, тут мала пра штучны інтэлект, і я вам гэтага не падлу. Ну, я вам проста тады раскажу пра класную праграму, якая дасылае паведамленні віртуальным голубом. Это віртуальна. То бок, адзін распрацоўшчык стварыў праграму, якая ператварае адпраўку паведамленняў у, як быццам бы, гульню з галубінай поштай. То бок, гэта не мае ніякога практычнага значэння, выключна дзеля забавы. Праграма фактычна бескарысная, але затое дазваляе паглядзець, колькі часу заняла б дастаўка паведамлення сапраўдным паштовым голубам. То бок, вылічваецца час дастаўкі, зыходзячы з таго, што голуб ляціць з хуткасцю прыкладна 177 км у гадзіну. Што вельмі хутка, насамрэч. Што? Не, ну я думаю, фіга сабе. А давайте праверым на ўсялякі выпадак. Голубамі забіваць можна. Гэта хутка. Гэта хутка. Гэта вельмі хутка. І калі атрымальнік побач, паведамленне прыйдзе хутка. Калі два чалавекі знаходзяцца на процілеглых канцах ЗША, гэта можа заняць амаль суткі. Ну, дарэчы, таксама трэба ўсё гэта праверыць. Я насамрэч, вось ты сказала, што тут мала шаі, але я думаю, калі шчыра, тут все шаі, у сэнсе вся гэтая праграма была зроблена. Так гэта ж веб-кодзінг. Вось, Лёша, ты казаў, у чым тут шаі? Просто ён гэта стварыў за 3 дні, і ён на веб-кодзіў. Але... 3 тыдні на гэта змарнаваў. 3 тыдні, блін. Лёш, гэта 3 галубіныя тыдні, гэта насамрэч менш. Ну ладно. То бок класна, замяраецца адлегласць проста паміж адпраўніком і атрымальнікам, і вось такім чынам яно даходзіць. У праграме ёсць верагоднасць, што ваш віртуальны голуб заблукае, не дойдзе або нават памрэ па дарозе. Ну, глядзіце, мне падаецца, што гэта магло б дапамагчы нам пазбавіцца ад залежнасці ад тэлефонаў. Ну, то бок ты даслаў, ты націснуў даслаць, і ты, пачакаю, так, ведаеш, што гэты чалавек, напрыклад, далёка, все, і ты не заходзіш, не правяраеш этот телефон, не ведаеш. Ну, дарэчы. Так уявіце, там ёсць нават манетызацыя. Карыстальнік можа пашыраць свой галубятнік і дадаваць да 10 дадатковых голубоў, каб адпраўляць некалькі паведамленняў адначасова. Бо пакуль не прыляціць, ты ж не можаш даслаць наступнае. Карацей, хлопец завайбкодзіў UDP 19 стагоддзя. Ну, гэта вельмі міла. У часы, калі мы маем усё і столькі бздуры навокал, то з'яўленне яшчэ чаго-небудзь такога. Міла тое, што голубы гэтыя паміраць могуць па дарозе, наколькі я зразумеў. Там 2% ўсяго, што такое здарыцца. А уяві сабе, што там будзе глобальны івент, і ён проста заб'е ўсіх голубоў, скажа, што ў яго галабавірус, і людзям трэба будзе данаціць там на вакцыны, я не ведаю, прышчэпку. Не, таму можна развіваць. Так, можна зрабіць план. Добра, павернемся, ці застанемся. Жень, ты можаш выслаць нам што-небудзь, дарэчы, ты даволі далёка адносна. Добра, займуся гэтым. Шліце паштоўкі просто, ну. Мне падаецца, паштоўкі з такой жа невядома, даедуць, не даедуць. Дарэчы, Лёш, мне твоя даехала, я не памятаю, ці я тебе падзякаваў. О, клас.
Так, Мне таксама доўга ішла. Не, я прайшла хутка, просто я не правярала паштовую скрыню. Мілька, давай з сур'ёзных навін накінь. Такого чагосьці, каб Кроў у жылах стыла дыбам. Як там чынчыны кажуць? Так. Каб воласы ў жылах сталі дыбам, штосьці такое. Ага. Вы ведаеце, што такое флеботамія? Флеботамія? Флеботамія. Так, як лабатамія. Дарэчы, падобна, бо таксама медыцынская па сутнасці працэдура. Гэта мастацтва забору крыві. Мастацтва забору крыві? Ведаеш, калі так на крыві вось так табе кветачку малююць так. Не, тады было плот. Дарэчы, Лёша, робот. Сёння, калі мы пабачылі сцэнар, там акурат і было напісана плот крыві. Відаць, пераклалі гэта як. Забор крыві, божухна, я сцэнарыйным раблю штучным інтэлектам часткова. І там напісана так, FDA дазволіла для плоту крыві. Але навіна пра тое, што ў Амерыцы дазволілі выкарыстанне алета. Гэта першае аўтаномнае рабатызаванае прыстасаванне, якое здольна самастойна браць кроў з рукі чалавека без пастаяннага ручнога ўдзелу медработніка. То бок ёсць дэфіцыт спецыялістаў, флеботамістаў, атрымліваецца, у ЗША. І вось з'яўленне такога прыстасавання вырашае гэтую праблему, бо цяпер на аднаго чалавека, на трох чалавек, у якога бяруць кроў, патрэбны толькі адзін наглядчык, то бок жывы чалавек, жывы спецыяліст, які будзе наглядваць і сачыць за гэтай сістэмай. Вось, то бок фактычна вам... Як яно выглядае, цікава, там няма фотаздымкаў. Я чамусьці сабе адразу шыву такую уявіў, ведаеце, шасціпалая нейкая істота, якая адразу 6 людзям, там, ці 3 людзям просто ў гэтую вену ўтыкае іголкі. Ну, я б да такой не пайшоў. І таму гэта толькі для дарослых, а не для дзяцей, таму што дзеці спалохаліся б. Ну, нібыта сістэма добра працуе, то бок там усё добра з бяспекай. Як толькі, напрыклад, пацыент пачынае рухацца, там неяк дзёргацца, то іголка аўтаматычна адлучаецца і працэдура спыняецца. І ўсе датчыкі таксама, калі нейкая сітуацыя небяспечная, то прыпыняюць гэты працэс. Вось, але я не ведаю, як спакойна да гэтага прывыкну, то бок каб раптам штосьці такое з'явілася ў нас, уявіць, што не жывы чалавек бярэць у цябе кроў, а нейкая іголка. Можа быць, іголкай нават лепш, таму што часта жывыя людзі не могуць, напрыклад, мне складана. У вену папасці, патрапіць, гэта капец, чэлендж бывае. Але мяне гэта прыкалвае. Менавіта я люблю, калі яна не патрапіла, я сяжу, яна там 3 разы мне ў гэтую вену цэліць, мне нармальна, але ёсць людзі, якім гэта балюча, якія баяцца крыві. Гэта нейкае адхіленне, Лёша. Флеботамістычная нейкая. Флеботаманія. Я аднойчы нават прапанаваў сам сабе іголку паставіць. Я вам хочу расказаць з такой гісторыі. Я тут некалькі разоў данаціў плазму, я, падаецца, расказваў, так? Это вы ведаеце, напэўна, можа, як гэта працуе. Карацей, у цябе бяруць крывю і фільтруюць яе плазму, і крывю табе вяртаюць у цела. Вось. І, насамрэч, ва ўсім гэтым працэсе не хапала толькі, каб ігла сама, бо все яшчэ цяпер ставяць гэта людзі. Калі таксама аўтаматызаваць, каб ігла сама ўваходзіла табе ў руку, робот, каб гэта рабіў, все, працэс быў бы цалкам аўтаматызаваны. Там все аўтаматызавана да кропляў. Вось просто ідэальна все працуе, все фільтруецца, все табе адразу вводзіцца, выводзіцца. То бок мы былі вельмі блізка ўжо да гэтага, таму я не так здзіўлены, што гэта з'явілася, і я б пайшоў на такое. Трэба яшчэ пабачыць, як оно будзе выглядаць, бо, напрыклад, у маім выпадку, калі б я пабачыў там нейкую руку маніпулятар, я б не пайшоў, бо мне было б страшна, што гэты маніпулятар можа, напрыклад, мне там у вока патрапіць, яшчэ кудысьці, а гэта будзе просто нейкая налепка на руку, якая просто ставіцца табе на вену, і там нешта ў каробачцы гэта адбываецца, і гэта цалкам бяспечна. Чым я рызыкую? Тым, што мне просто я думаю, што гэта не можа быць просто нейкая каробачка, таму што калі там датчыкі і нейкая сістэма складаная, то... Чаму? Ты ж вось так руку трымаеш, калі
прыходзіш на гэта. Ну вось можна зверху чымсьці сапраўды ці збоку неяк, ну карацей трэба пашукаць, так, калі вы ведаеце, дзе ёсць прыклады не шаі згенераваных фатаграфій гэтай прылады, то дайце нам знаць, нам вельмі цікава. Але ну мы прям вельмі побач ужо былі ва ўсім гэтым, таму так. Добра, што там у нас далей адбываецца? Што у нас далей? У нас космас адбываецца. Кампанія SpaceX AI, якая грока выпускае, нагадваю. Так. І кампанія NVIDIA абвесцілі, што яны нарэшце будуць запускаць у космас вылічальныя магутнасці, то бок будуць у космасе будаваць дата-цэнтры. Мы памятаеце з вамі, напэўна, абмяркоўвалі калісьці? Таму што ім не дазваляюць тут і пратэсты становіцца ўсё больш? Не, выпендрыцца проста хочуць. Так, раней Маск казаў, што будзе запускаць свае дата-цэнтры ў космас, все рагаталі з гэтага, казалі, што гэта нейкая абздура, як там з цеплынёй адводзіць, а як там што. Карацей, не са 100% імавернасцю яны запусцяць гэты дата-цэнтр у космас, але намер вялікі ёсць, намер вялікі маюць. Пра перашкоды ведаюць, напісалі ў артыкуле, што там ёсць з заканадаўствам праблемы, з фізікай не ўсё вырашана, з тым жа ахалоджваннем, але ў мэтах эксперымента хутчэй за ўсё ў хуткім часе на адну са спутнікаў паляціць сучасная здаравенная коробка ад NVIDIA. Трэба сказаць, што і SpaceX... Tesla яшчэ лётае па арбіце? Tesla лётае, SpaceX дастаткова паспяхова запускае свае гэтыя спадарожнікі. NVIDIA ўжо некалькі разоў у якасці промо-акцыі запускала свае серверы ў космас, то бок тут засталося проста злучыць і паказаць, што гэта можа быць эфектыўна. Не ведаюць, можа быць гэта эфектыўна, але уявіце сабе дата-цэнтры ў космасе. Ідэя іх якая? Каб сонечная энергія карыстацца? Ці што будзе даваць энергію для гэтых цэнтраў? Сонечная энергія, так, па-першае, там іншага варыянту няма. Ну так, я думаю, не запусціш, дровы паліць там не будзеш, ну вады там няма. Але сапраўды яны, як дагэтуль планавалі здаравенна разварочваць сонечныя батареі. І я так зразумеў, галоўная мэта, чаму яны хочуць запускаць гэта ўсё, таму што дзіўная, дарэчы, мэта. Нібыта зараз дата-цэнтры на зямлі, яны у дата-цэнтрах базава так, у кампах гэтых ёсць графічныя паскаральнікі і ёсць паскаральнікі звычайныя працэсары. Вось усе нейрасеткі, яны круцяцца звычайна на графічных картах ад NVIDIA. Так. А на працэсарах апрацоўваюцца задачы там працы аперацыйнай сістэмы, праграмавання, хаджэння там па інтэрнэце, пошуку інфармацыі. І яны кажуць, што зараз дата-цэнтры пакутуюць праз тое, што шмат задач, якія прыходзяць да мадэляў, яны проста завісаюць, таму што на сённяшні момант са звычайным запытам да мадэлі звычайна яшчэ запускаецца шмат чаго на звычайным працэсары. І то бок графічная карта проста прастойвае, чакае, пакуль на працэсары, напрыклад, код напішацца для адказу карыстальніку. І яны кажуць, што яны хочуць у космас запускаць гэтыя дата-цэнтры, якія будуць выключна апрацоўваць запыты для мадэляў. І не гэта вось сумясціць такім чынам прастой гэтых відэакарт, паменшыць. І ў іх такая вось фінансавая мадэль. Але пакуль што гэта ўсё выглядае ўсё роўна як промо-акцыя. Там шмат пытанняў. Там пытанняў больш, чым пакуль выглядае, што 2 трыліянеры сабраліся такія, ну, будзем запускаць дата-цэнтры ў космас, дайце, калі ласачка, яшчэ трошачкі грашэй, набудзьце нашы акцыі са свежымі. Там няма людзей, якія... Чым яшчэ ўсіх здзівіць? Як яшчэ ўсіх уразіць? Як выклікаць? Як засраць космас яшчэ больш? Ну, але гэта можа быць праблемай. Я бачыў, чытаў некаторыя допісы астранаўтаў, якія назіраюць за небам зорным. Ім ужо замінаюць спадарожнікі, якіх там ужо 1000. Ім дакладна будуць замінаць гэтыя сонечныя панелі. Так, у памерах космаса не вельмі вялікі, але ўсё ж такі, калі ты за зоркамі пэўнымі назіраеш, табе трэба будзе проста прымаць гэта ва ўвагу сваю, што ў пэўны час там можа пралетаць нейкая фігня, якая будзе табе просто замінаць. Ну, сонечнае зацьменне ўсе сядзем глядзець, а тут прыляціць. Добра, ідзем далей. Таксама цікавыя навіны, як все хутка ідзе, як нават цягам 29 выпускаў падкаста все змяняецца. Значыцца, у нас кітайскі гуманоідны робот. Мы пра, падаецца, такіх расказваем кожны выпуск, бо яны кожныя 2 тыдні нешта робяць новае, і гэта, канешне, вау. Я адразу кажу вам, ідзіце, ставьце на паузу, адчыняйце спасылачку і глядзіце, проста глядзіце, як яны бягуць, як гэта выглядае.
просто паглядзіце вось Лёша Ну, в сэнсе смешна ці хутка? Просто адкрый, смешна. паглядзі першыя 15 секунд. Не, я бачыла, а ці гэта тое відэа, дзе робот бяжыць просто неяк вельмі дзіўна, размахваючы верхнімі канечнасцямі? Это добрае пытанне, я ўжо не памятаю дакладна, але гэта настолькі не... Я не могу сказаць, я не могу сфармуляваць, як гэта. Гэта вельмі нетыпова. Яны просто по прямой бегуць, я так зразумеў. Ім там забылі, напэўна, не змаглі дадаць ротараў, каб яны маглі па стадыёну бегаць кругамі. Яны просто бегуць. Напэўна, так уже неэфектыўна, так. Але 100 метраў, звычайна, так і бегуць. 100 метраў уже не бегуць з дугой. Вось, і гэта было менавіта забег на 100 метраў. І вы паглядзіце, што таксама на канцы стаіць вось гэтая, як гэта сказаць, такая паралонавая штука, якая тармазіць людзей, звычайна, так? Бо людзі разганяюцца вельмі хутка. Таксама у яе... У людзей яна таксама стаіць? Так, конечно. Я думаў, гэта прыкол для роботаў зрабілі. Не. І таксама у яе ўразаюцца робот, і бачна, што яны навучаныя у яе ўразацца. Так ён урэзаўся, гэты робот. Так, нейкі робот хіба... Карацей, не змог. Сэнс не ў тым, врэзаліся яны ці не, сэнс у тым, што яны пабілі сусветны рэкорд Усейна Болта. Яго рэкорд быў 9 секунд 39 сотых, але робот прабег за 8,86. Ну што, ўсё на гэта? Што сказаць? Всё, прабег. Эмілія, кідай бег, няма там ужо, няма чаго. А як жа адзінаборствы? Пачакай, у мяне ёсць чым заняцца. Я бачу, ввогуле, на гэтым тыдні было шмат розных відэа, дзе адзін дакладна, я памятаю, не дабег ці кудысьці ўрэзаўся. Другі бег вельмі смешна, то бо калі звычайна робят у бегу так, як мы бачылі, прывыклі, то гэты робот, ён бег, я не ведаю, што там здарылася, ён бег просто вось так, як бы махаў канечнасцямі, канцавінамі, гэта было вельмі смешна. Былі нейкія спаборніцтвы, дзе яны падымалі цяжар, і там быў грыф, і, здаецца, можа, там 16 кілаграм, і гэта было вельмі смешна, ці ён там разваліўся падчас гэтага. Ну, то бок, гэта ўсё іх так развіваецца, і там яны такой колькасцю спорту займаюцца, віду. Гуляе робот. Так. Бокс таксама. Вось, і калі кажам таксама пра бег, то там адзін так разагнаўся, ён добра прабег, і ён врэзаўся вось у гэты паралон, ці штосьці там на канцы, і ён аж загарэўся ад гэтага. Батарэйка загарэлася, і яго прыбеглі. Вельмі намагаўся перамагчы. Так, перагарэў на працу. Вось, і што цікава, таксама паглядзець, это як, напрыклад, гэтых робатаў, калі яны вось ужо спыніліся аб гэтую сценку, упалі, так, як іх забіраюць. Прыходзяць людзі, ведаеце, з такімі тыповымі насілкамі, як так, на такіх, не ведаю, скажыце, як правільна гэта называецца, насілкі такія. Вось, і прям вось бяруць і там за канцавіны, за рукі, за ногі, не ведаю, ці можна казаць, што гэта рукі-ногі, вось, і кладуць на гэтую... Ну, як сапраўдных людзей. Так, сапраўдных людзей, і сядзяць тысячы кітайцаў у гэтым, то бок таксама у гэтым відэа можете паглядзець, там будзе таксама каментар вось жыхароў КНР, так, Кітайскай Народнай Рэспублікі. Вось, і яны кажуць, мы ў захапленні ад таго, як у нашай краіне развіваюцца робот-тэхналогіі. Я там вось заўзяла, там так і так, ну, карацей, гэта цікава назіраць. Вось, таму я разумею, што роботы гэта там невядома, карацей, куды гэта ідзе, гэта, магчыма, будзе страшна калісьці, але пакуль мне так гэта неяк сцешна, мне падабаецца глядзець такія відэа і разумець, што вось цяпер гэта магчыма. Але калі калі выбіраць... ад іх больш не ўбежыш, это ўсё, гэта кропка. Так, Эмілія. І калі выбіраць паміж роботамі, якіх ствараюць для таго, каб ваяваць, і роботамі, каб проста цешыцца з іх, і гэта відовішча... Але часта гэта невялікая розніца, проста таму ж роботу яшчэ даеш у канцавіны аўтамат, і ён бяжыць 100 метраў з такой хуткасцю. Пачакайце, а сапраўды гэта невялікая розніца, то бок, мне падаецца, ну, недастаткова даць яму канцавіну? Не, ну, конечно, недастаткова, але я думаю, што яго можна загрузіць праграму, якая будзе проста тымі ж канцавінамі і рабіць інныя штукі. То бок, гэта не прям суперспецыяльныя роботы, гэта гуманоідныя роботы, да, гэта... Проста можна на яго шмат гранат павесіць, і ён будзе з такой хуткасцю бегчы на ворага і ўзрывацца. Альбо так, ладно, все, не давайте ідэі нікому. Вось. Мур-мур. Мур-мур! І гэта не моя котка. Хацеў проста падзяліцца гэтым дызайнерскім праектам. Невядома, ён выйдзе ці не выйдзе, але будзе суперкласны, я буду першым, хто замовіць яго. Дызайнер. Які заўсёды ўсе розныя прыстасаванні, которые з'яўляюцца. І такая херня прыехала. Яна афігенская. Вось, ведаеце, гэта той выпадак, калі я разумею, што гэта херня цалкам непатрэбная, але яна настолькі
милая, яна настолькі няшная. Што гэта такое? Гэта калонка памерам, ну, прыкладна як кубачак, не ведаю, пластикавая калонка, якая умее генераваць гукі прыроды, розныя гукі. Вы можете задаваць гэтыя гукі праз праграму камп'ютарную, загружаць, потым заладоўваць гэтую праграму на гэтую калонку, гэта лёгка робіцца. І гэтая калонка будзе граць гэтыя гукі. У чым яе круцізна? У тым, што гукі генеруюцца імавернасна, то бок гэта не нейкі гук, які там быў запісаны, запампоўваецца на калонку, і вось яна там, вы папрасілі дождик, яна дождь генеруе. Не. У гэтую калонку ўбудавана, я так разумею, будзе ўбудаваны нейкі працэсар, на якім будуць працаваць шаі-агенты, даволі простенькія. І гэтыя шаі-агенты будуць сімуляваць жыццё ў пэўным рэгіёне. То бок вы задаеце, напрыклад, хачу шум дажджу і лесу. І у вас у гэтай калонцы будзе генеравацца свет, у якім будуць адныя агенты дрэвамі, іншыя агенты будуць адказваць за воблакі, іншыя за птушачак, за жывёл. І ўсе разам яны будуць генераваць гукі, і у вас будзе ў выніку сапраўды калонка выдаваць гук прыроды ў тых умовах, якія вы папрасілі, гэты гук будзе унікальны. Гэта першая частка. Гэта прикольна. Ну, генерацыя унікальных гукаў, якія вось тут у рэжыме рэальнага часу робяцца агентамі. Тут пытанне на можна просто выйсці, не ведаю, на вуліцу, там на грудак і не, Эмілія, там стаять шаі дата-цэнтры, і там ужо нічога не засталось. Дарэчы, добрае пытанне. Я не ведаю, як гэта агенты будуць запускацца лакальна, гэта бадай, што немагчыма сённяшні час. Хутчэй за ўсё там нешта будзе выдалена, хутчэй за ўсё будзе падпіска, і будуць гэтыя агенты там. Ну, таму што табе трэба змадэляваць такі невялічкі кавалачак свету. Гэта класная ідэя, мне падабаецца. Але самае мімішнае ў тым, што ў гэтую калонку ўбудаваная лінза, і там ёсць экран, і вы можете паднесці яе да свайго вока, і праз гэтую лінзу вы будете бачыць увесь гэты свет. Маленькі. Просто ён на экране ў 3D будзе выводзіцца, і вы будете бачыць, як там лётаюць гэтыя птушачкі, як там гэтыя рыбкі плаваюць. Яны будуць адлюстроўвацца не як натуральныя, яны будуць больш падобны на геаметрычныя фігуры. Але ўсё ж таки просто схадзіце па спасылцы, паглядзіце, як гэта выглядае ў відосе. Гэта, ну, гэта не ведаю, мне вельмі спадабалася. Нібыта ты назіраеш з нейкай маленькім жыццём і яшчэ чуеш гукі з гэтага свету. Любіш падглядваць за іншымі, Лёша? Ой, канешне. Ты просто... Ці гэта цікава? Чаму крынж? Для дзяцей падарунак шыкоўны. Гэта ведаеш, для каго падарунак? Вось, калі ты не ведаеш, што падарыць чалавеку, і такі цікавая ідэя для падарунка там на... Да вы зусім не романтыкі. Ну, у вас целый сусвет. У лес, у маленькой колоночцы целый сусвет. Можно залипать на их. Ну, а калі у тебя няма магчымасці, калі ты живеш у здаровенным горадзе, у тебя няма гэтых паркаў побач, няма у якіх гарадах няма паркаў. Ты вось просто замест того, каб папаліць, узяў, паглядзеў туды на хвілінку. І вось цікава стала. Ясна, Лёш, ты просто думаешь, як кінуць паліць. Не, мне спадабалася ідэя. Гэта лепей, чым пошта голубіная. Ну ты, конечно. А калі адкрыць на Ютубе просто відэа, як вось прырода, вось рэальная. Ты яшчэ скажы, што можна уключыць відэа, дзе гарыць агонь, ведаеш, давайте я вам так скажу. Замест того, каб распаліць вогнішча. На Ютубе гэта предзапісанае. У мяне тут сэнс і ўсё ўзбуджэнне простое, што гэта генераваны ў рэальным часе свет, які ты бачыш. Унікальны толькі для цябе. Але генераваны. Генераваны, але гэта літаральна імітацыя, вельмі простая, але імітацыя жыцця у цябе вось у маленькай калоначцы. То бок для нас стварылі цэлы свет з усей яго разнастайнасцю, фарбамі, водрамі, гукамі, а мы будзем адным вокам... Так, 7 дзён стваралі. А ты хочаш адным вокам просто глядзець вось так у нейкую маленькую штуку, дзе адбываецца нейкая... Ты Богом себе возомнил? Ты что адбываецца? Напишите в комментариях, что вы думаете. Ці разумеете вы, чаму я такі ўзбуджаны, а яны ніхера не разумеюць. Накидайте, Лёша, в комментариях, калі ласка. Я чакаю, калі гэтую штуку зробяць і будуць прадаваць. Хочу себе. Яны не выйдуць, бо я сапраўды. Ты яшчэ разбярыся з тымі, што ўжо набыў. А можна нам відэагляд, дарэчы? Дарэчы, хацеў же для свайго пярсцёнка, знайшоў выкарыстанне класнае. Думаў сны записывать кожным ранкам. Классное выкарыстанне, потым самарызацыі гэта збіраць. А пярсцёнак зламаўся. Он просто перастаў працаваць. Нечакана. Добра.
рубрика іншая. Эмілія, давай таксама трошкі цікавае, сумнае, не сумнае, не ведаю. Хутчэй незвычайная. І гэта незвычайная праблема, з якой сутыкнуліся пацыенты паўднёвага Йоркшыра. Кар'ера. Бо шаі-рэгістратар, які павінен быў спрасціць доступ да медыцынскай дапамогі, не заўсёды разумее мясцовы акцэнт. Бок людзі тэлефануюць у клініку, каб, напрыклад, запісацца, і замест чакання, як часам бывае, адказвае шаі, ён павінен высветліць, што патрэбна пацыенту, як яго куды накіраваць далей. Але праблема ў тым, што мясцовы акцэнт яны не разумеюць. І, па сутнасці, ну, выніку ўсё сумна. Проста людзі не могуць запісацца і зусім адмаўляюцца. Гэта сістэма называецца ЭМА. Ой. ЭМА, дарэчы, мяне называлі да 11 класа. Я не атаясамлівала сябе з Эміліяй і Эмількай, таму так мне таксама адгукаецца. Я лічу, што гэта выключэнне часткі людзей. Гэта не расізм, які зрабіла гэта кампанія. Многімі так складана карыстацца тэхналогіямі, напрыклад, сталаму чалавеку. Што гэта паліклініка. Гэта не павінна ўвогуле існаваць. Калі ваша сістэма не разумее акцэнт мясцовых людзей, нафіг вашу сістэму. Не, я думаю, што гэта парушэнне правоў, таму што кожны чалавек мае права на атрыманне медыцынскай дапамогі, калі па нейкіх прычынах... Ну, канешне, давайце тады ў гаўне сядзець. Ну, таму што некалькі пацыентаў не смаглі атрымаць дапамогу. Не, ну, давайте вось прагматычна падыдзем да пытання. А ўяві, яны не змаглі атрымаць дапамогу, не датэлефанаваліся і памерлі дома. Я накідваю. Вось, я таксама. Кампанія OpenAI, наўрад ці яна будзе звяртаць увагі на ўсе акцэнты свету. І што праз гэта цяпер? Праз тое, што у мяне ў горадзе жыве чалавек з адным акцэнтам, нейкім унікальным, мне як там бурмістру не ўводзіць у паліклініках сістэму, якая можа выратаваць сотні жыццяў? Таму што аднаму чалавеку гэта незручна. Ну, китайцы так разважаюць. Навошта нам беларускую мову разумець? Все ж па-руску умеюць размаўляць. Но людзі з йоркшырскім акцэнтам хутчэй за ўсё могуць сказаць на больш чыстай ангельскай мове. Але ты ведаеш, куды гэта ідзе, так? Не, так ніхто ж іх не вымушае казаць на ангельскай мове. Яны ж могуць там, напэўна, яны могуць патэлефанаваць звычайнаму чалавеку апературу, ці папрасіць яго. Ты ж ведаеш, як гэта сістэма працуюць. Тебе трэба 15 000 разоў сказаць, перанаправіць мяне да чалавека. Гэта як, напрыклад, у Беларусі такая сістэма з'явіцца, і хтосьці тэлефануе і гаворыць палескай гаворкай, так? Там да, я вам больш скажу, хутчэй за ўсё, у Беларусі ёсць такія сістэмы, якія беларускую не разумеюць. Я ўпэўнены, што сістэм шмат, просто вось такую, якой я зараз. Там і жывыя людзі, некаторыя беларускую не разумеюць. Ну, давайте адталкивацца, адштурхоўвацца ад рыначка. Калі там людзей шмат з такім акцэнтам, яны будуць пакідаць дрэнныя водгукі, па-першае, па-другое, яны могуць нават там звярнуцца па юрыдычную дапамогу гэтую кампанію накажуць. І плюс гэтым кампаніям звычайна патрэбныя датасеты, у сэнсе даныя, каб потым данавучыць мадэлі. Таму можа быць праз месяц, праз 2, праз 3, праз юрыдычныя справы, праз тое, што яны нарэшце сабралі даныя, хоць і з лаянкай. Можа быць, яны навучаць гэтыя мадэлі, яны будуць разумець йоркшырскі акцэнт. Вось. Карацей, мы зычым людзям з йоркшырскім акцэнтам, каб іх таксама разумелі. Я вам тут хуценька гісторыю распавяду таксама. Бо я цяпер праз дрэнны ўплыв Эміліі павярнуўся ў Інстаграм і гляжу праз дрэнны ўплыв Эміліі яшчэ больш дрэнны. Я гляжу рылсы. Вось. Я не гляжу рылсы. А не, я гляжу, я гляжу. Эмілія робіць таксама рылсы, каб мы іх глядзелі. Так, я іх раблю. Вось. І, значыцца, там ёсць такі чувак, які жыве ў Ірландыі, і ён робіць такія відэа «Замаўляю ежу на ірландскай мове, пакуль мяне не зразумеюць». І вось, каб вы разумелі, ён уже 14 дзён спрабуе ў Ірландыі на ірландскай мове замовіць ежу, у яго пакуль не атрымалася. Капец. Вось. Таму тут уже таксама размовы пра йоркшырскія акцэнты і вось гэта ўсё. Таму, канешне, я, Лёш, просто не ўпэўнены, ты кажаш, там, захаваць жыцці, я просто не ўпэўнены, што гэта захаваць жыцці альбо сэканоміць на працаўніках кол-цэнтра. Так што, сапраўды, гэта просто танней, чым 10 на 10 больш чалавек, якія сапраўды падымаюць трубку, лакальных чалавек, так, якія таксама йоркшырскія акцэнты зразумеюць, магчыма. Карацей, цікава, вельмі можна было аж у этыку, мне падаецца, гэтую навіну прынесці, бо сапраўды такая вось яна слізкая. Далей навіна ад мяне, яна такая хуценькая, вось таксама проста для таго, каб вы ведалі, магчыма, вы чулі, Антропік уводзіць так званыя вадзяныя знакі для тэкстаў Клода, так, каб насамрэч
пазней можна было зразумець, так, што гэта Клод зрабіў, я так разумею, гэта можа будзе выкарыстоўвацца, не ведаю, пры праверке вашых дыпломаў ці чагосьці ў такім стылі. Значыцца, і мне спадабалася, як яны гэта робяць. То бок, няма ніякіх там схаваных сімваляў, так, ці літарка С замяняецца на літарку С ангельскую, так, то бок, нічога такога, але яны крыху змяняюць статыстычны выбар словаў, каб па доўгім тэксце можна было зразумець удзел Клода там. І гэта, канешне, взрывае мне мозг, так, насамрэч. Лайфхак студэнтам. Генеруеце сабе дыпломы ў Клодзе, а потым аддаеце чату GPT і просіце перарабіць. Так, Профит. і потым все роўна бачна, што чат GPT, бо яго іншае статыстычнае слово. Вось. І, карацей, ужо з'яўляюцца праграмы сціркі, якія сапраўды таксама трошкі выкарыстоўваюць іншы статыстычны, ну, яны замяняюць словы, так, як бы псуюць гэтую статыстычную выбарку, так, якую робіць Клод, на якую, як это спадзяецца Клод пабачыць, ну, не ці правяральшчык Клода. Вось. Ну, і, карацей, вось такая пачалася міні-вайна, так, паміж Клодам, які спецыяльна генеруе там некаторыя словы, так, можна было сказаць, і людзьмі, якія не хочуць, каб кантралявалі і бачылі дакладна, чым яны карысталіся пры стварэнні. Ось антропікі дурныя. Прышлі б да мяне, я б ім сказаў, што трэба рабіць. Трэба даваць платнае API, плаціце грошы, яны пра сваіх базах праганяюць гэтыя ўсе дыпломы і кажуць, што вось гэты карыстальнік такі-то дзень гэты дыплом згенераваў. Всё. Яны ж всё равно ўсё захоўваюць. Я жартую, канешне, але... Ну вось, карцей, цікава. Мне пакуль не да канца зразумела, навошта ім гэтыя вадзяныя знакі так званыя, але напэўна пачуем з вами яшчэ, куды яны гэта прадаюць, бо напэўна гэтыя дадзеныя не проста так патрэбны. Давайте з вами пойдзем у этыку. OpenAI нібыта распусціла каманду, якая займалася ацэнкай патэнцыйна небяспечных магчымасцяў будучых мадэляў і пошукам спосабаў зніжэння адпаведных рызыкаў. І гэта было пра рызыкі ў сферах кібербяспекі, біялогіі, хіміі і здольнасці ШАІ да самаўдасканалення. Нібыта OpenAI гэта адмаўляе, але разам з тым там нейкія змены даволі вялікія адбываюцца і рэструктурызацыя. Зараз пра гэта таксама у вас пытаюся. Просто пытанне... Ты не у нас пытаешься, ты у OpenAI пытаешься. Не, я ўсё... Калі у меня ёсць прэтэнзіі альбо пытанні, так, я да вас іх скіроўваю. Просто тут асноўнае што? Калі распусцілі гэтую каманду альбо неяк распіхалі па іншых раздзелах і хтосьці гэтыя функцыі выконвае, просто гэта не там цэлае падраздзяленне нейкае, то гэта ці абазначае, што працу па бяспецы спынілі, ці хутчэй за ўсё наўрад ці? Так, ну, тут пішацца, што яны размеркавалі іх паміж профільнымі камандамі. І тут уже, ведаш, можна маніпуляваць. Ці тут гэта дрэнна, што няма нейкай канкрэтнай каманды, ці наоборот добра, бо гэтая праца бліжэй спецыяльных каманд. Ну, з іншага боку кажуць, што гэта паказвае перанакіраванне OpenAI з навуковай лабараторыі у камерцыйную кампанію, якой у кожнай камандзе там прадуктовай працуюць там свае маленькія каманды. То бок ёсць думка таго, што калі ў цябе ёсць буйны цэнтр кампетэнцыі па вынаходніцтве, па знаходжанні гэтых праблемных зон у мадэляў, то гэта нібыта лепей, бо ў цябе кампетэнцыя ў адным месцы і ёсць цэлае дзел, які за гэта нясе адказнасць. А тут ты гэта размазваеш па розных праектах і нібыта адказнасць размазваецца, ёсць такое меркаванне. З іншага боку, улічваючы, што мадэлі OpenAI зараз у вялікіх узломах удзельнічалі, то гэта было пытанне часу, калі яны публічна пакажуць, што як яны на гэта адрэагавалі. Магчыма, гэта іх рэакцыя. Ты паглядзіце, у нас была каманда, якая павінна была гэта ўсё адсочваць. Яна не справілася, значыцца, ўсё, вось мы яе звольнілі і зараз... Так, ну, яны маглі замяніць, альбо штосьці такое. Не, ну яны же кажуць, што яны, ну, зноў ж такі, размеркавалі паміж профільнымі камандамі. І гэта можа быць вырашэннем, бо тады гэтыя людзі будуць, як гэта сказаць, больш часу проста працаваць з тымі, хто робіць канкрэтны эксперымент ці навучае мадэль. Бліжэй да прадукта будуць, бліжэй да мадэляў, бліжэй да распрацоўшчыкаў. Часам лепш, так, часам добра быць так зверху, хай-левел, так, глядаць, што адбываецца, а часам сапраўды трэба быць вельмі блізка эксперыменту, каб сапраўды ведаць усе дэталі і ўжо магчымасць. Таму, ну, мы ведаем, гэта для журналістаў вельмі такая клікбейтная штука, так, то мы ведаем, што яе распусцілі, але мы не ведаем больш дэталяў. Ну, прынамсі, звольнілі іх, не звольнілі. Прынамсі, калі яны сабралі гэтую каманду,
там все было зроблена таксама пад журналістаў. Магчыма, гэтая каманда нічым і не займалася, потому что preparedness team, гэта як перакласці? Гэта каманда, якая падрыхтоўвае нас да чаго? Да прыходу божанькі, да чаго? Да ядзернай зброі. Да не, ну, яны на той момант, калі яе зрабілі, яны там рабілі мадэлькі, якія ў песочніцы кавыряцца, маглі і ў носе калупацца максімум. То бок на той момант гэта выглядала як просто нейкі маркетынгавы ход. І відаць, што як яны цяпер распусцілі, значыць, сапраўды гэта, па маім меркаванні, быў маркетынгавы ход. У іх у гісторыі ўжо былі такія падобныя рэчы, у іх была Super Lyman Team, каманда, якая нібыта павінна была распрацаваць механізм, каб мадэлі налажваліся на каштоўнасці чалавецтва. Так. Гучыць капец, нібыта яны божанькі, нібыта яны папы рымскія, кожны ў сваім усабленні. А па факту, што гэта каманда зрабіла? Яна, можа, нічога не зрабіла, я таксама распусцілі. Так а што яны хацелі, каб яна зрабіла? Просто супакоілі грамадства? Ну, preparedness team... Кажы. Яны па-першае зрабілі гэты дакумент, па якім ацэньваецца дакумент з крытэрамі, па якім ацэньваецца небяспечнасць мадэляў. То бок яны распрацавалі стандарт, все. Гэта ўся іх праца карысная. Карацей, будзем сачыць далей, што там у тым OpenAI. Вось, яны агулам з самага пачатку не былі, як мы з вами ведаем, так, з чаго з'явіліся іншыя кампаніі ўвогуле ў гэтым свеце. Яны не шмат клапаціліся пра бяспеку, прыватнасць, ну, так. І ўсё такое, так, то бок... Але глядзі асцярожна, зараз там в каментарах накідаюць. Мне ўжо накідалі за мінулы раз про тое, што я там пра Амерыку казаў. Што Амерыка не такая каштоўнасная. Я просто кажу, што Дарио Амадей, Міра Мураці, напрыклад, так, вось яны сышлі ўсе, бо яны былі не згодныя з тым, як OpenAI ставіцца да бяспекі і ўсяго гэта. Добра. Таксама трошечкі пра бяспеку, і гэта хутчэй такая інфармацыйная навіна для вас, для ўсіх, хто нас глядзіць, слухае. Значыцца, у нас рэйтынг прыватнасці шаі сервісаў. Ой, у меня ўжо прыйшоў чалавек, які зачыняе офіс. Ну ладно. Рэйтынг прыватнасці шаі сервісу. Значыцца, я проста раю вам адкрыць эту спасылачку і паглядзець, хто больш прыватны, хто менш прыватны. Так скажы нам агулам. Значыцца, я могу сказаць, што на версіі ёсць два сервісы. Адзін называецца Vibe, другі называецца ChatGPT. Вось яны менш за ўсё збіраюць вашых дадзеных. А ўнізе Meta AI і Copilot. Гэта вось у нас такія чувачкі. Вось, таму паглядзіце, куды, дзе стаяць вашыя сервісы канкрэтна. Вось, і падумайце, пачытайце, можа, пра гэта трошкі глыбей. І ну вось, просто такая інфармацыйная. Дзякуй. Лічат, дарэчы, таксама містраліўскі наш, французскі. Так, дарэчы, ён там у топе знаходзіцца. Так, то бок яны сапраўды... Так, бачна, што каштоўнасці ў тым ліку такія, каб не сачыць за вамі, каб збіраць як мага менш дадзеных. То бок мы ўсё яшчэ не ведаем, колькі дакладна, так, і ніхто нам пра гэта не скажа. Але сапраўды, прынамсі, намагацца як мага менш рабіць. Эмілія. Апошняя навіна. Хутчэй крыху такая сумная, непрыемненькая. Калі тебе закрыюць у офісе, то ты не будзеш никуда спяшацца. І завтра блізка на работу, правильно? Так. А навіна таксама з Беларусі, вось мы навіной з Беларусі пачыналі і таксама скончым. Адбылося вяселле, і жаніх нібыта хацеў парадаваць сваю нявесту і разам з, не памятам, здаецца, са сваёй маці прыдумаў сюрпрыз для нявесты. Ён згенераваў відэа, у якім нібыта бацька нявесты, а ён памёр 6 гадоў таму. Жесть. Віншуе яе са святам, з вяселлем. Хаця, так, ён ужо не жывы, то бок у нявесты, конечно, ніхто не спытаў, і арганізатары вяселля, якія там дапамагалі, гаварылі, што гэта не найлепшая ідэя, іх не паслухалі, і ў выніку паказалі вось такое відэа падчас вяселля. Нявеста вельмі моцна расстроілася, таму што голас быў непадобны, ну і агулам ідэя, конечно, дзікая і не на кожнага. Вось. Гэта пра выкарыстанне штучнага інтэлекту. Не рабіце так, калі ласка. Калі вы хочаце нешта такое зрабіць, паразмаўляйце. Давайте будзем больш размаўляць у свеце, дзе размаўляць больш складана, мы умеем все менш, але давайте, калі ласачка. Ну неяк, ну як можна на сваё вяселле такое зрабіць? Ну нават калі гэта выдуманая гісторыя, бо гэта ў трэці напісана, все роўна гэта капец.
Не рабіце так, конечно, без Я дазволу не думаю, што іншага гэта чалавека. выдуманая гісторыя. Не, ну, Эмілька, якім трэба быць доўбнем? Ну, якім трэба быць доўбнем, каб так зрабіць? А ведаеце, што шкада, што яны ўжо, гэта ж было падчас святкавання, то бок яны ўжо па сутнасці ажаніліся, і нявеста не магла сказаць: слухай, я перадумала, то бок каб ён гэта перад цырымоніяй, напрыклад, у ЗАГСе зрабіў, паказаў, то тады б яна мела б шанец паглядзець. Так, цяпер трэба ўжо нічога не прызнаць, так што... Не, ну я думаю, што чувак, конечно, таксама зразумеў, што ён нарабіў, але бачыце, да чаго даходзіць як это шаі, я даже не ведаю, што гэта, шаі залежнасць, што ты паўсюль піхаеш ужо шаі, нават там, дзе, ну, рэальна не трэба. Хутчэй жаданне таксама быць у гэтых трендах, выкарыстоўваць. Хто як можа, хто піша музыку, у сэнсе, напісаў альбом у 2005-м і рэканструяваў у 2026-м, а хтосьці, карацей, у сваёй рознай творчасці альбо жыццёвых гісторыях. Мама, жениха і жених. Блин, можа, это просто маці так не любіла невестку. Гэта быў яе план. Так, гэта быў яе план, так. Капец. Жорстка. Ну, смешная гісторыя будзе, она капец жорсткая, ну. Добра, на гэтым мы сканчваем блок з навінамі. Зараз перайдзем да нашых традыцыйных блокаў. Мы хочам падзякаваць усім, хто нас слухаў, і нагадаць, што мы падкаст «Каласы пад сярпом шаі» і 29-й выпуск. Я зразумеў, што мы гэтага не сказалі на пачатку. Але ўжо амаль 30-й выпуск, вы можете сабе просто уявіць. А у нас, атрымліваецца, хутка будзе такі юбілей. Круглая дата. У нас будзе круглая дата, так, таму гэта вельмі прыемна і я вельмі рады. Але таксама навіна пра тое, што мне трэба ісці і скончыць сёння Лёша з Эміліяй удвая. Вось. Добра. Дзякуй усім. Дзякуй, Евгений. Ой, зараз разгонімся, у нас ще столькі навінаў у іншым дакуменце, просто ты яго не бачыў. А як мне выйсці правільна, Лёш? Галоўнае не праз вакенца. Калі у тебе офіс зачынены, то можаш, я не ведаю, як-небудзь. Я не могу просто ліфт-студыю зрабіць, правильно? Можаш просто. А як яно заладуецца ці? Я думаю, што так. Ну, давай, я тебе заремовую. Евгений, паглядзі квіточки. Так, ён яшчэ Добра, я пачуў тебе. Добра, я гляну. Окей. Все, дзякуй, ребятушки. Давай, пакуль. Запишем 30-й офлайн, до речі, калі атрымаецца прыехаць. Можна падумаць. Добра. О, гэта тема. Все. Пакуль. Добрага вечара. Ладно, давай не будем поймать. Чакай, я яшчэ хацеў што сказаць. Я хацеў сказаць, што вось гэты голас, які вы толькі што чулі, які выйшаў ад нас, гэта быў Яўген Яфімаў. Калі вы яшчэ не ведалі, галасы нашы трэба запомніць. Цяпер вы пачуеце мілы голас Эміліі Гаурус. Эмілька? Думаеш, яны маглі пераблытаць мой голас з тваім альбо з Яўгенам? Ну, канешне, чаму не? Так, гэта мой пісклявы голас. Выдатны голас. І цяпер вы чуеце голас мяне, Алексея Картынніка, трэцяга сувядоўца падкаста «Каласы па сярпом шаі». Ну што, памылачкі традыцыйныя. З дзвюх рук запісвала сёння. Котка. Запісвала, нічога не запісала. Котка, котачка. Состав у нас гучала склад. Па сэнсу, гэта традыцыйныя нашы рэчы. Па сэнсе? Чаму па сэнсе, калі сэнс гэта абстрактная рэч? Калі абстрактная рэч, то заўсёды у на канцы, не? Не, глядзь, ты блытаеш трошку правілы. Мы гаварылі пра канчаткі А і У. А тут пра скланенне. Ох, блин. Яшчэ скланенне. Ну, то бок тут іншае скланенне. Па чым? Па сэнсе. А калі, напрыклад, сэнса альбо сэнсу, вось тады дзейнічае гэта правіла. Ну, вельмі груба. Няма сэнсу. Так, калі вельмі абстрактная, то лепш... Добра, а няма секса ці сексу? Я не буду адказваць на... Ну, глядзі, калі ў чалавека гэта абстрактная рэч, то, напэўна, няма сексу. То бок па секса і сексу можна зразумець... То ён кажа сексу. А калі ў яго ёсць, то для яго гэта не абстрактная. То тады... Я жартую, калі што, канешне. Але праз У. Окей. Магу на всякі выпадак справіць. Не, секса праз А. Дарэчы, тады ўжо... І тады трэба сказаць, што мы гэтае слова пішам праз Е. Гэта абздура. Вось моўны камітэт наш роднікі, калі ласка, напішыце ў каментарах, як можна сексу пісаць праз Е. Ну, гэта сігма-дзед. Вось дзеці скажуць, што мы сігма-дзеды, калі мы секс пішам праз Е. Ну, што гэта капец? Секс. Давайте яшчэ і казаць сексам займацца.
Каб мне моцна не накидывалі, я скажу, што я гавару за унармаваную сучасную беларускую мову і новыя правілы. А тое, як можа быць, я згодна. Напішыце, што вы думаеце, калі ласачка. Напішыце нам гэтае слова, каб гэтага слова наш выпуск проста ўзляцеў прагляда. І іх таксама было на 10 больш. Натачыць можна яшчэ сказаць і навастрыць, успрайзвесці, аднавіць, шарыць у значэнні разбірацца, тады лепей сказаць разбірацца альбо што-небудзь падобнае падабраць. Намеціць, у слоўніках ёсць слова намеціць. Пакутуюць, у нас няправільны націск быў не пакутуюць, а пакутуюць. Наказаць таксама некалькі разоў гучала менавіта ў такім варыянце, тады будзе пакараць. Пакараць. Капец, я дурны, а? Усе мои памылкі запісала. Спадзяюся, у цябе таксама ёсць там што-небудзь. А я сама памятаю сваю памылку, я сказала канечнасць. Ёсць зноў жа сучасная літаратурная мова, нам кажа, што канечнасць, але ёсць яшчэ слова канцавіна у некаторых слоўніках медыцынскіх тэрмінаў канцавіна. Даныя. Мне падаецца, Белсат які-небудзь таксама пісаў бы канцавіна. Даныя, я толькі даныя выпісаў, всё. Яшчэ было слова няшны і так можна сказаць мілы, але калі хтосьці гэта не так добра, я разумею, але тады давайце па-беларуску як-небудзь што-небудзь. Так это міжнародны слова, прычым добра, што па-беларуску прапануй. Я нічога не, я хочу прапанаваць, папрасіць у каментарах мур-мур-мурны. Як варыянт. І ўсё. Усё, вершык, яшчэ мы вершыка цябе чакаем сёння. Хутчэй за ўсё, мала хто дайшоў да гэтай частачкі выпуска, таму можна пагарэзіць. І гэта будзе верш з адсылкай да каментара пра гарэлку, і гэта верш Владзіміра Пракопавіча Някляева. Добра быць не бацькам і не сынам, і не дзядзькам, і не братам быць, а нікому ні чарта не вінным жыць у краме у аддзеле вінным, дзе ў чарзе ўся радня стаіць. Вельмі па-беларуску, дарэчы. Дзякуй табе. Ну і ўсё, на гэтым будзем развітвацца. У гэтым выпуску маім голасам, а не голасам Яўгена. Дзякуй, што паслухалі нас, што даслухалі, што падпісваецеся на нашыя соцсеткі, што дасылаеце нам нейкія рэчы. Мы заўсёды цешымся, уміляемся, паміж сабой абмяркоўваем і, карацей, нам падабаецца, мы натхняемся. Вось, пішыце нам каментары, стаўце падабаечкі і да сустрэчы. Да сустрэчы. Яўген, нам цябе не хапала. Напішы каментар, калі даглядзіш да гэтага моманту. Або даслухаеш. Гэта такая праверачка. Ён ж даслухае, ты ж ведаеш. Я ведаю, што Яўген даслухае. Нам цябе не стае. Тае.